Добрый вечер, шановне господарство усім. Я вельмі рада бачыць усіх, але перадусім вельмі рада бачыць моих дзяцей. Это Ангелина Герус и Ксения Цивуля, мои студэнтки, Ангелина нават моя аспірантка. Так что сёння у мяне адмысловае натхненне будзе. І я вельмі рада, што сёння ўжо больш слухачоў. Спадзяюся, што слухачоў будзе ўсё больш і больш. І ведаеце, што ў мінулы раз на пачатку атрымаўся ў мяне такі маналог, сапраўдная лекцыя, хоць потым была вельмі цікавая дыскусія і задавалі пытанні ў дыскусіі. Але шчыра прызнацца, сёння мне хацелася б, каб і ў працэсе маёй лекцыі ўжо пачаўся гэты дыялог. Я б хацела задаваць вам пытанні, атрымліваць на іх адказы. Я спадзяюся, што тэхнічныя магчымасці гэта дазволяць. Таму, калі ласка, праяўляйце актыўнасць. Яно заўсёды цікавей і выступоўцу, і слухачам, калі ёсць вот эта інтэракцыя, калі ёсць зваротная сувязь. Так, зараз я паспрабую зрабіць даступнай сваю прэзентацыю. Успомню, як это робіцца. Ага. Так, раскажыце мне, калі ласка, хто-небудзь, што вы бачыце цяпер? Бачым вашу прэзентацыю. Тытульны слайд, так, зараз я яго разгарну. Глядзім, ці ён разгорнецца. У мяне пакуль што не разгортваецца. Вот, цяпер разгарнуўся, мусіць, так? Добра. Тады пачынаем. У нас тут якраз перапынак. Можа быць трошку шумнавата на пачатку. Ці добра вы наогул мяне чуеце? Цудоўна. Значыць, наша сённяшняя тэма – мадэляванне гісторыі беларускай літаратуры, дэзідэратнасць як стратэгія асваення іншамоўных тэкстаў і трэцяя найважнейшая тэма ці праблема польскасць і яе ракурсы. Адразу, канешне, звярнуся да найбольш незразумелага тэрміна дэзідэратнасць. Можна сказаць, што я сама яго прыдумала, бо у гісторыі літаратуры я больш не сустракала, каб хто-небудзь карыстаўся такім тэрмінам. Ангеліна, можна я вас папрашу, каб вы з вышыні сваіх ведаў філолага-класіка патлумачылі, што гэта можа значыць? Я троху цяпер... Альбо хаця б скажыце ад якога слова... Альбо ад дзеяслова «жадаць», альбо ад пажадання, але гэта, я думаю... Не, ад дзеяслова «жадаць», дакладна. Дэзідеро па-лацінску гэта жадаць, прагнуць чаго-небудзь. І хто хоць трошку цікавіўся музейнай справай, можа, ведаеце, такі тэрмін менавіта з галіны музейнай справы. Дэзідэраты так называюць тыя экспанаты, якія дадзены музей. Гэта можа быць таксама, напрыклад, збор кніг, якая-нибудь бібліятэка. Значит, тыя экспанаты для музея, альбо тыя кнігі для бібліятэкі, якія гэты музей, альбо гэтая бібліятэка жадаюць мець. У іх ёсць адпаведны спіс гэтых дэзідэратаў. Адпаведна, тэрмін дэзідэратнасць мы можам перакласці як дзеянне, нейкае дзеянне, абумоўленае нейкім жаданнем. Нейкая стратэгія, абумоўленая жаданнем выразіць тое ці іншае. Пажаданасць, такая дэзідэратнасць. І цяпер ужо можам пачынаць нашу гаворку. Паколькі ў мінулы раз мы высветлілі, што такое spatial turn і размаўлялі пра такі сучасны накірунак літаратуразнаўчых даследаванняў, які называецца геапаэтыка. Гаварылі таксама пра тое, якія могуць быць імагінацыі прасторы ў літаратуры, з якой мэтай яны ствараюцца.
То пачну менавіта з гэтай думкі. Вядучыя літаратары беларускай культурнай прасторы актыўна імкнуліся сфарміраваць уяўленне пра адзінства духоўнай парадыгмы на грунце геаграфічных асацыяцый. Гэта тое, пра што пісалі гуманітарныя географы Каганскі, Замятін, якіх я цытавала ў мінулы раз. Для літаратуры абавязковыя гэтыя геаграфічныя асацыяцыі. Любая літаратура павінна быць заземлена, прывязана да нейкага локуса. Іншая справа, рэальны гэты локус ці сімвалічны, это ўжо іншае пытанне. Дык вось нашы літаратары прывязвалі свае творы найчасцей да абсалютна рэальных локусаў. Прычым, што цікава, у беларускай культурнай прасторы такім спосабам прывязкі вельмі часта была рака. Вось, напрыклад, Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч у прадмове да свайго перакладу пана Тадэвуша Адама Міцкевіча, ён пераклаў першую кнігу пана Тадэвуша, прабачце, на беларускую мову, напісаў: «І вось я сягоння ахвярую пана Тадэвуша, прыбранага ў мужыцкую сярмягу, паном і простаму люду з-над Дняпра, Дзвіны, Беразіны, Свіслачы, Віліі і Нёмана». І Віктор Каваленко, вядомы беларускі літаратуразнавец, каментуючы гэтыя словы, піша: «Перакладчык мае на ўвазе ўсю Беларусь і адрасуе сваю працу ўсёй Беларусі». Абсалютна слушнае назіранне. Больш таго, даследчык прыводзіць шэраг іншых прыкладаў нацыянальнай ідэнтыфікацыі розных беларускіх аўтараў 19 стагоддзя праз іх лакалізацыю ў геаграфічнай прасторы. Што вось гэты аўтар адтуль, гэты аўтар адтуль. І я вось нават у сваёй кнізе зрабіла закладку Каваленка і хацела вам прачытаць гэтую цытату, але потым паглядзела, у нас сёння шмат матэрыялу, таму пакуль што не буду гэтую цытату агучваць. Ну, калі ўжо паказала кнігу, то пакажу так, каб вы бачылі яе назву: «Беларусь як культурная прастора і еўрапейскі літаратурны працэс 16-19 стагоддзяў». Ну, а тое назіранне вельмі цікавае Віктора Каваленкі, пра якое я тут гаварыла, на старонках 40 і 41. Дык вось, даволі часта канкрэтныя беларускія аўтары атаясамліваліся з нейкай геаграфічнай назвай, з канкрэтнай геаграфічнай прывязкай. Ведаеце, я вось убачыла гэтае выказванне Вінцэнта Дуніна-Марцінкевіча і падумала, а як было б здорава назваць гісторыю нашай літаратуры гісторыя літаратуры з-над Дняпра, Дзвіны, Беразіны, Свіслачы, Віліі і Нёмана. Шчыра прызнацца, это было б правільна, і не ўзнікалі б непатрэбныя дыскусіі, а ці беларуская яна, а ці не беларуская, а што вы маеце на ўвазе, а які ў вас крытэрыі. Ну, не маем мы такой магчымасці, не маем права, не можам так назваць гісторыю беларускай літаратуры. Тым не менш, вось пакуль што не пакажу, прабачце. Крытэрый прывязкі да месца быў вельмі важны таксама ў выпадку Яна Чачота, але спачатку я хачу якраз задаць пытанне тым, хто добра вучыўся ва ўніверсітэце, хто памятае Яна Чачота. Вы ведаеце, што ён склаў фалькларыстычны збор. Так, ён збіраў фальклор, і гэты фалькларыстычны збор складаўся з 6 тамоў. Скажыце мне, як ён называўся, гэты збор? Можна ў перакладзе на беларускую мову, хоць ён называўся, канешне, па-польску. Гэта былі не хатнія спевы? Не. Гэта было ўжо перакладзена. Сялянскія песні, пёснкі вішнячыя. Далей не памятаеце, што там было? Ну, конечно, это складанае пытанне, так? Але найчасцей і студэнты адказваюць, і ў падручніках напісана, што гэты фалькларыстычны збор называўся «Сялянскія песні з-над Нёмана і Дзвіны».
альбо пёсенькі вясняча знаднемна і дзвіны. І часцей за ўсё так і запамінаюць, што ўсе 6 тамоў менавіта так і называліся. Ну, вось цяпер ужо пакажу вам гэтыя назвы. Насамрэч, у назве першага тома, бачыце, прысутнічае толькі рака Нёман. У назве другога тома з'яўляецца ўжо назва Нёмана і Дзвіны. У трэцім томе толькі Дзвіна. У чацвёртым ізноў Нёман і Дзвіна. У пятым Нёман, Днепр і Днестр. У шостым томе Нёман і Дзвіна. Альбо, іншымі словамі, Ян Чачот увесь час па-рознаму камбінуе вось гэты набор рэк. І тым самым ён ізноў жа падкрэслівае, што ён абышоў усю Беларусь, збіраючы свой гэты фалькларыстычны матэрыял. Значыць, паняцце прасторы для яго таксама важнае. Ён увасабляе яго нават у гэтай моцнай пазіцыі тэкста у загалоўку кожнай сваёй кнігі. Да Яна Чачота мы яшчэ вернемся, успомнім яго абавязкова. І тым не менш, нягледзячы на тое, што нашы мудрыя пісьменнікі прывязваліся, так сказаць, да роднай зямелькі, лепш сказаць, да роднай вадзічкі, так, да сваіх рэк. Яны не ўжывалі гэтых слізкіх ідэнтыфікацыйных нейкіх азначэнняў. Тым не менш, першыя аглядныя працы па гісторыі беларускай літаратуры арыентаваны на прынцып рэгрэсіўнай лакальнасці. Я не так даўно пачула гэты вельмі разумны насамрэч тэрмін з галіны посткаланіяльных даследаванняў, і ён мне вельмі спадабаўся, таму што, на жаль, ён пасуе нашай культурнай сітуацыі. Рэгрэсіўная лакальнасць – гэта калі нейкая супольнасць, так сказаць, аберуч трымаецца за сваю культуру. Няважна там нацыянальную ці рэгіянальную, ці наогул гэта культура якой-небудзь маргінальнай супольнасці, але яны вот за яе схапіліся, нічога іншага ведаць не хочуць і ратуюць яе гераічнымі намаганнямі. Ведаеце, вот это называется рэгрэсіўная лакальнасць. Расійскі гісторык Александр Філюшкін карыстаецца тэрмінам трансляцыо сервіліі, які можна таксама супаставіць з паняццем рэгрэсіўнай лакальнасці. Канешне, ён стварае вось гэтае спалучэнне трансляцыо сервіліі на падставе вядомага трансляцыо імперіі. Трансляцыо імперіі – это перанос улады. Я ў мінулы раз гаварыла, што гэта такое, это такі вельмі пашыраны у старажытнай культуры матыў, як быццам бы ўлада узнікла там спачатку у якім-небудзь Вавілоне, потым перайшла ў старажытны Рым, ну, у Грэцыю спачатку, потым у Рым, потым там свяшчэнная Рымская імперія і так далей. А тут трансляцыо сервіліі, перанос нявольніцтва. Ну, ён, канешне, іранічна ўжывае гэтую тэрміналагічную канструкцыю, наогул чалавек вельмі дасціпны. Маецца на ўвазе это такое усведамленне, што вот навокал ворагі, як ён піша, навокал супастаты, а мы гераічна баронім сваё. Мы вот трымаемся за сваё і нікому яго не аддадзім. Таксама нядаўна я пазнаёмілася з вельмі цікавай кнігай Хелены Дучфайлер «Помензы буквам а літэром», і піша яна, як відаць з загалоўка, пра літаратуру нацыянальных меншасцяў Польшчы. Прычым не ўсіх, а толькі пра літаратуру беларусаў, украінцаў і так званых лэмкійцаў альбо рутэнаў, русінаў, якія жывуць у Польшчы. Тут, ну, як з майго пункту гледжання, нават цяжка это назваць літаратурай. Я б сказала, што яна піша пра тых беларусаў, украінцаў і лэмкаў, якія жывуць у Польшчы і займаюцца літаратурнай творчасцю. Ну, тым не менш, бачце, яна называе ўсё гэта літаратурай меншасцяў. І паглядзіце, якая цікавая думка. Парадаксальным чынам усведамленне слабасці можа зрабіцца надзвычайна істотным мабілізацыйным, інтэграцыйным і ўзмацняючым фактарам. Вось гэтая думка Хелены Дучфайлер мне зрабілася таксама вельмі зразумелай менавіта з перспектывы
маіх зацікаўленасцяў гісторыі беларускай літаратуры і канструкцыі гэтай гісторыі, як даследчыкі прадстаўлялі гэтую гісторыю. Вот гэтае усведамленне слабасці, канешне, у адмысловым фармаце, такім беларускім, вельмі важная для канструявання гісторыі беларускай літаратуры. Ну, чым заключалася гэтая слабасць? Гэтая слабасць, насамрэч, была беларусацэнтрычнасцю, але вельмі вузка зразуметай. Арыентацыя на прынцып рэгрэсіўнай лакальнасці фактычна выклікала калапс старажытнага пісьменства Беларусі ў літаратурнай гістарыяграфіі. Калі б мы спыталі выпускніка філалагічнага факультэта 80-х і нават яшчэ 90-х гадоў 20-го стагоддзя, ну, якіх вы там памятаеце старажытных беларускіх пісьменнікаў? Я думаю, хапіла б пальцаў адной рукі, каб іх пералічыць. Беларусацэнтрычнасць першых аглядаў па гісторыі беларускай літаратуры праяўлялася ў прызнанні абсалютнага прыярытэту за беларускамоўнымі творамі, або, прынамсі, за творамі на царкоўна-славянскай мове. Ну, зразумела, чаму на царкоўна-славянскай мове? Не забываемся, што это ўсё адбывалася ў Савецкім Саюзе, і, так сказаць, погляд старшага брата быў важны, а у гісторыі рускай літаратуры значэнне літаратурнай спадчыны на царкоўна-славянскай мове было бясспрэчным, значыць, оно павінна было быць бясспрэчным і для гісторыі беларускай літаратуры. Па-за царкоўна-славянскай толькі тое, што на беларускай мове напісана ў старажытныя часы, мела права трапіць у кантэкст гісторыі беларускай літаратуры. І атрымалася, што Максім Гарэцкі у сваёй гісторыі беларускай літаратуры фарміруе ўяўленне пра літаратурны канон на падставе моўнага крытэрыя. Помнікі да 13-го стагоддзя створаны, на думку Гарэцкага, на старабеларускай мове, перасыпанай царкоўна-славянізмамі. Вот так он хітра сфармуляваў. Помнікі эпохі залатой пары, так ён называе адраджэнне, таксама на старабеларускай мове, але ўжо перасыпанай полёнізмамі. А у літаратуры 18-го стагоддзя, мусіць, ён бедны не знайшоў, што чым перасыпаць. І таму вынес прысуд, што літаратура 18-го стагоддзя – это і не літаратура наогул, не было літаратуры, это заняпад. І з аднаго боку, з сённяшняй нашай перспектывы мы, канешне, можам так пахіхікаць і сказаць, даволі крытычна ацаніць такія падыходы. А з іншага боку, ну, а што мог яшчэ напісаць Гарэцкі у свой час, у той час? Паглядзіце, як выглядаў канон беларускай літаратуры да пачатку 19-го стагоддзя паводле даследаванняў савецкага часу. Ну, як я ўжо сказала, паколькі ў нас была усходнеславянская культурная еднасць прапісана, так, і ўсе павінны былі яе прызнаваць, і ніхто не мог гэтага аспрэчыць, канешне, у кантэкст гісторыі беларускай літаратуры была ўключана аповесць мінулых гадоў, слова пра паход Ігоравы, ніхто не меў права хаця б пікнуць наконт канцэпцыі Андрэя Мазона альбо Аляксандра Зіміна. Хто вывучаў літаратуру, ведаюць, пра што я гавару, гэта асноўныя прадстаўнікі скептыкаў у дачыненні да слова пра паход Ігоравы. Яны лічылі, што гэты помнік не з'яўляецца арыгінальным помнікам усходнеславянскага пісьменства 12-го стагоддзя, а што гэты помнік з'яўляецца таленавітай, нават геніяльнай літаратурнай фальсіфікацыяй, якая была створана хутчэй за ўсё у канцы 18-го стагоддзя. Да гэтага пытання мы вернемся яшчэ ў наступны раз, калі будзем гаварыць пра рускасць, ну, менавіта ў такім шырокім разуменні. Канешне, у сувязі з прысутнасцю Полацка
уключалася ў канон жыцця Ефрасіні Полацкай. У сувязі з прысутнасцю Турова уключаліся гамілі і прытча, калі вы памятаеце, прытча пра душу і цела Кірыла Тураўскага. Што да рэнесансу? Яшчэ да даследаванняў Вячаслава Чамярыцкага і асабліва ўжо пасля з'яўлення манаграфіі Вячаслава Чамярыцкага адназначна уключаліся ў кантэкст гісторыі беларускай літаратуры беларуска-літоўскія летапісы. Вячаслав Антонович прыводзіць аргументы на карысць таго, што існавалі 3 летапісныя зводы. Абавязкова прадмовы Францыска Скарыны да кніг Бібліі рускай, пры гэтым мова гэтых прадмоў прызнавалася старабеларускай. Прысвячэнне і прадмова Сымона Буднага я тут паставіла пытальнік для таго, каб вы таксама паспрабавалі ўспомніць, ці аднаасобна, ці толькі адзін Сымон Будны напісаў гэтае прысвячэнне і прадмову да катэхізіса. Мы ведаем, што ён катэхізіс у Нясвіжы выдаў пад патранатам Мікалая Радзівіла Чорнага. А што там з аўтарствам гэтых прысвячэнняў і прадмовы? На экзамене студэнты таксама часцей за ўсё адказваюць, што это яго прадмова. Ну, можа, хто-небудзь звярнуў ўсё ж такі ўвагу, якія там імёны, ну, ўжо даю вам падказку, да? Якія там імёны стаяць пад прысвячэннем і прадмовай. Прадмова Васіля Цяпінскага да Евангелія таксама адносіцца да канона. Вот паглядзіце ўвесь вялізны рэнесанс і такія здабыткі. Так? Барока і асветніцтва па часе яшчэ большыя эпохі, а з іх мы мелі у савецкіх сінтэзах, у савецкіх апісаннях гісторыі беларускай літаратуры. Верш Яна Казіміра Пашкевіча «Полска квітне лаціною» з 17 стагоддзя, з таго ж 17 стагоддзя прамова Мялешкі ліст да Абуховіча і з 18 стагоддзя інтэрмедыі школьнага тэатра, парадыйна-сатырычныя вершы, якія прыпісваліся Дамініку Рудніцкаму, так званыя звярыныя гратэскі, і парадыйныя казанні. Паглядзіце, вот асабліва ўжо з эпохі позняга барока, што за літаратура перад намі паўстае? Нейкая суцэльная пародыя і сатыра. Так? Па-за гэтым, як быццам бы нічога і не было ў беларускай літаратуры. І, канешне, вось такі канон, як мінімум, выклікае пытанні нават у чалавека, які глыбока недасведчаны ў гісторыі культуры. А ўжо калі хтосьці, так сказаць, захоча капнуць, то ён адразу раскапае, што беларуска-літоўскія летапісы, што беларуска-літоўскі летапіс 1446 года, што хроніка літоўская і жамойская, што хроніка Быхаўца, якія гэта былі творы вось тады, у 16 стагоддзі, фізічны іх стан, які быў? Гэта былі рукапісы, ці гэта былі друкаваныя творы? І адказ будзе, гэта былі рукапісы. Ніхто іх ніколі не друкаваў аж да 19 стагоддзя. У 19 стагоддзі выпадкова Тэадор Нарбут знайшоў рукапіс хронікі Быхаўца і апублікаваў яго. І то там вялікае пытанне, ён апублікаваў, паколькі быў палякам, ён апублікаваў лацінкай, а ёсць меркаванне, што арыгінал усё ж такі быў напісаны кірыліцай. Так што это былі ўжо другасныя выданні пазнейшага часу, а ў 16 стагоддзі это былі рукапісы. Цяпер уявіце сабе, што вы літаратар, напісалі нейкі твор, напісалі, і вось так ён у вас напісаным і застаўся. Якое будзе рэцэптыўнае кола такога твора? Мінімальнае. Правда, вы дасцё там пачытаць сваім знаёмым, сябрам, не больш, калі гэта рукапісны твор. А беларуска-літоўскія летапісы, пра якія цяпер так шмат сказана, што там прадстаўлена наша гісторыя, ну, яна прадстаўлена. А хто это чытаў? Прадмова Францыска Скарыны тут няма пытанняў, яны былі друкаваныя. Іншае пытанне, а мова? Якая мова? Мова Бібліі і мова прадмоў. Гарачыя дыскусіі ідуць, і самыя розныя значэнні даюцца, але
У любым выпадку, калі мы супаставім мову прадмоў Францыска Скарыны з мовай тых самых беларуска-літоўскіх летапісаў, мы ўбачым, што это розныя мовы. Ці, як мінімум, розныя ізводы. Так? А калі ўжо ўзнікае паняцце ізвода, то, канешне, мы разумеем, што тут мы маем справу ізноў жа з царкоўна-славянскай спадчынай, з нейкай мадыфікацыяй царкоўна-славянскай мовы, бо ён жа ж не абы што друкаваў, а Біблію. А там, дзе Біблія на славянскай мове, там ніколі не можа абысціся без царкоўна-славянскай мовы. Проста іншая справа, як казаў Гарэцкі, што там яе сыпануць больш ці менш, але яна там павінна быць апрыорі. Далей, прысвячэнне і прадмова Сымона Буднага да катэхізіса, канешне, на беларускай мове. Іншае пытанне, чаму на беларускай мове, хто такі Сымон Будны і што ён друкаваў пасля гэтага і на якіх мовах. Пасля катэхізіса яшчэ адну кніжку ён надрукаваў на беларускай мове пра апраўданне грэшнага чалавека перад Богам, і ўсё. Пасля гэтага ён друкаваў толькі па-польску альбо на лацінскай мове. І мы з вами яшчэ вернемся да пытання пра тое, а што самае важнае надрукаваў Сымон Будны на польскай мове, і звяжам гэта з пытаннем пра яго паходжанне. Бо вось, напрыклад, вельмі шаноўны Іван Васильевич Саверчанка ў сваёй манаграфіі, прысвечанай Сымону Буднаму, прыводзіць даволі сур'ёзныя аргументы на карысць беларускага паходжання асветніка, што ён як бы быў беларусам па паходжанні. Яшчэ вернемся да гэтага пытання. Прадмова Васіля Цяпінскага да Евангелія рукапісная, не была надрукавана тады у 16 стагоддзі. Верш Яна Казіміра Пашкевіча наогул невядома што, нейкая маргінальная з'ява. Хтосьці рукой напісаў на адвароце аркуша літоўскага статута 1588 года. Невядома навошта, невядома калі, невядома з якой радасці, так сказаць, запісаў вось гэты вершык. І некалькі гадоў таму, нават, я думаю, у мінулым годзе, калі гэта цікава, я магу даць больш дакладную інфармацыю. Шаноўная наша даследчыца Ірына Эрнстаўна Богданович апублікавала свой вельмі грунтоўны артыкул на англійскай мове у часопісе «Студія біялорутыністычная», даказваючы, што верш Яна Казіміра Пашкевіча «Полска квітнет на ціною» гэта тое ж самае, чым лічылі Андрэ Мазон і Александр Зімін слова пра паход Ігаравы. Гэта літаратурная фальсіфікацыя, якая была напісана не ў 17 стагоддзі, вось на этом адвароце літоўскага статута, а нашмат пазней, ужо ў 19 стагоддзі. Это фантастычна цікавы артыкул, і ось там прыводзяцца сапраўды вельмі сур'ёзныя, як я кажу, жалезабетонныя аргументы, з якімі проста немагчыма паспрачацца і хочацца верыць даследчыцы, яна пераконвае. Прамова Мялешкі ліст да Абуховіча рукапісныя помнікі, інтэрмедыі школьнага тэатра, парадыйна-сатырычныя вершы, парадыйныя казанні, рукапісныя помнікі. Атрымліваецца, што па-за гэтымі рэлігійнымі выданнямі Скарыны і Буднага не было друкаванага беларускага слова у старажытны перыяд. Не было друкаванага беларускага слова. Я маю на ўвазе прыгожае пісьменства, таму што вы мне адразу можете запярэчыць, што як жа там розныя афіцыйныя дакументы, гэта афіцыйныя дакументы, так, гэта сфера справаводства. А калі мы гаворым пра прыгожае пісьменства, то там беларускай мовы, прабачце за такое слово, пшык, а калі гаварыць пра друкаваныя тэксты на беларускай мове, то недалёка мы адыдзем ад Бібліі Францыска Скарыны. І цяпер ужо можна паспрабаваць адказаць на пытанне, якой была роля беларускай мовы ў даўнім прыгожым пісьменстве. Сфера ўжывання гэтай мовы была даволі абмежавана. Беларуская мова, лепш сказаць, старабеларуская мова, выкарыстоўвалася найперш у дзяржаўным справаводстве.
у летапісанні і ў публіцыстыцы. Прычым у летапісанні, яшчэ раз хочу падкрэсліць, рукапісным. З ліку паэтычных твораў на старабеларускай мове пісаліся толькі эпіграмы, гэта вершы на магнацкія гербы. Ну і вось такі верш, я насамрэч забылася пра гэта, калі гаварыла пра апазіцыю друкаванага рукапіснага тэкста. Канешне, эпіграмы таксама друкаваліся на старабеларускай мове, у прыватнасці у прадмове да таго ж літоўскага статута ёсць эпіграма Андрэя Рымша, это даволі вядомы твор. Але што такое эпіграма? Гэта жанр прыкладны. Гэта прыкладны жанр. Ён адносіўся да так званай выдавецкай рамы кніжнага выдання. Это не самастойны жанр. Ну, а на гэтым слайдзе вы бачыце тытульную старонку славутай хронікі польскай, літоўскай, жамойцкай і ўсёй Русі Мацея Страйкоўскага. Фактычна, гэта першая друкаваная гістарыяграфія Вялікага княства Літоўскага. І, як вы бачыце, гэтая першая друкаваная гістарыяграфія з'явілася не на беларускай мове. Не на беларускай, а на польскай мове. Былі гэтыя 3 летапісныя зводы на старабеларускай мове, а ніхто іх не надрукаваў. А надрукаваў упершыню Мацей Страйкоўскі на польскай мове. Пакуль што не даём гэтаму ацэнку, проста канстатуем факт. Тым не менш, даследчыкам гісторыі беларускай літаратуры трэба было неяк выкручвацца ў гэтай сітуацыі. Ім сказалі напісаць гісторыю беларускай літаратуры. Таму неабходна было фарміраваць вось гэтыя дэзідэратныя ўяўленні пра моўную эвалюцыю гісторыі беларускай літаратуры. Не будзем гаварыць, што яны хлусілі, што яны фальсіфікавалі. Ведаеце, вот я ўспамінаю гісторыю, як я ішла з маімі сваякамі па Полацку і ўбачыла на адным з будынкаў такую шыльдачку прыбітую, мемарыяльную таблічку, і было напісана: у гэтым доме ў такім годзе спыняўся расійскі імператор Пётр I. Я тут уже просто не вытрымала і кажу: слухай, дзядзька, ну что это такое? Пётр I тут палову Полацка потапіў у крыві, а яны павесілі эту мемарыяльную шыльдачку. Ведаеце, што ён мне адказаў? А што, табе не падабаецца Пётр I? Я кажу: канешне, чым ён мне можа падабацца, асабліва у той час, калі я знаходжуся на гэтай зямлі. І ён так падумаў, памаўчаў, сказаў: ну што ж рабіць? Час быў такі. Ну вот час быў такі. Нашым вучоным трэба было стварыць гісторыю беларускай літаратуры ў тых умовах, у якіх яны былі, а іншых умоў не было. Яны не маглі паляцець на Луну, яны былі ў Савецкім Саюзе. Таму Вячаслаў Чамярыцкі у сваім артыкуле «Беларуская літаратура» вельмі саліднага, вельмі прэстыжнага, шматтомнага выдання «История всемирной литературы» написал: белорусская литература XIV, начала XVII века постепенно приобретает национальный облик, то есть она становится белорусской по содержанию, форме, языку. Зноў жа, не трэба мець вельмі глыбокія веды по гісторыі беларускай літаратуры, каб адразу ж сказаць: да ладно, это зусім не так, усё з дакладнасцю да наадварот. Дзе ў 17 стагоддзі мы знойдзем нацыянальнае аблічча беларускай літаратуры ў беларускай моўнай іпастасі? Не робіцца яна беларускай паводле мовы. Ну, што такое беларуская паводле зместу і формы, я наогул слаба сабе ўяўляю, але ў любым выпадку мы разумеем, што гэта была фармулёўка такой ідэалагічнай запатрабаванасці на злобу дня. Тым не менш, што цікава, у гэты артыкул ужо ўключана творчасць Мікалая Гусоўскага. Як бы беларуская літаратура паступова набывае нацыянальнае аблічча па мове, але Мікалай Гусоўскі апостал беларускага рэнесансу. Відавочная супярэчнасць, ну, гэтага не заўважылі маскоўскія, так сказаць, выдаўцы. У рэчаіснасці асноўныя жанры прыгожага пісьменства ў літаратуры беларускай
культурнай прасторы развіваліся, канешне, у межах элітарнай і не беларускамоўнай літаратуры. Пры ўсім рэспекце, так сказать, пры ўсёй павазе да Вячеслава Антоновича Чамярыцкага, ну, ніяк не магу пагадзіцца з гэтым яго сцвярджэннем. Пагаджаюся з думкай Уладзіміра Георгіевича Кароткага, які пісаў, што менавіта элітарная культура, элітарная літаратура, не толькі складаючыя часткі культуры нацыянальнай, не проста частка, гэта рухавікі, этычна-эстэтычныя меры духоўных каштоўнасцей. Элітарная культура не ў меншай ступені, чым культура дэмаса, заўсёды вызначала і вызначае рэпрэзентатыўнасць нацыянальнай культуры. Яна найбольш мабільная ў засваенні агульначалавечых каштоўнасцей. Менавіта ў яе рамках адбываюцца змены і рух жанрава-стылёвых сістэм, эпахальныя пераацэнкі каштоўнасцей. Ведаеце, што мне Владимир Георгиевич расказваў, што калі ён у 80-х годах ужо, здаецца, ну, ужо зусім блізка было да часоў перамен, калі ён агучваў гэтую тэзу, многія калегі ў Акадэміі навук глядзелі на яго з вялікім здзіўленнем, мякка кажучы. І сапраўды гэтае прызнанне гэтай акалічнасці давалася з вялікімі цяжкасцямі, таму што ўсе прызвычаіліся да ўяўлення пра беларускамоўную літаратуру, якая развівалася ў такім дэмакратычным рэчышчы, была цесна знітавана з фальклорам, правда? У нас была вельмі моцная фальклорыстычная школа ў беларускім літаратуразнаўстве, а тут нейкая элітарная культура, элітарная літаратура. Вось гэта сапраўды быў пераломны момант, калі ўсё гэта пачало гучаць у выступленнях навукоўцаў. І таксама найбольш важнымі, этапнымі ў гэтым сэнсе я лічу даследаванні перадусім Адама Іосіфавіча Мальдзіса і ўжо пазней Сергея Валерьевича Кавалёва. Адам Мальдзіс у кнізе «На скрыжаванні славянскіх традыцый» упершыню дыферэнцыраваў уласна беларускую літаратуру і шматмоўную літаратуру Беларусі. Ну, ён, правда, пісаў канкрэтна пра эпоху позняга барока. А Сергей Кавалёў у кнізе «Шматмоўная паэзія Вялікага княства літоўскага эпохі Рэнесансу» абгрунтаваў прызнанне гетэрагеннасці і шматмоўнасці вызначальнымі характарыстыкамі даўняга пісьменства Беларусі. І звярніце ўвагу на тое, як ён ужо назваў сваю кнігу «Шматмоўная паэзія Вялікага княства літоўскага». Ну, іншая справа, мы можам сказаць, добра яму там было так называць сваю кнігу, седзячы ў Польшчы. Вот сутыкнуўся б ён з нашым вакам і паспрабаваў бы абгрунтаваць неабходнасць такой назвы кнігі, ну, гэта была б зусім іншая гісторыя, так? Але па сутнасці, так ці інакш, гэта быў пералом. І сапраўды гэтая кніга таксама была чарговым этапам эвалюцыі нашай літаратуразнаўчай навукі. Яшчэ адзін вельмі цікавы і, так сказаць, свеженькі, цёпленькі артыкул маёй нямецкай калегі, літаратуразнаўцы Маріон Руц, апублікаваны на англійскай мове, і мы з ёй рыхтуем пераклад гэтага артыкула на беларускую мову. Вось паглядзіце, першая частка яе артыкула называецца «Што аднесці да нашай літаратуры». Это Маріон Руц прыдумала такі падзагаловак адмыслова для беларускамоўнай версіі, таму што у працах беларускіх літаратуразнаўцаў часта можна убачыць такое сфармуляванне «наша літаратура». Вот што это такое наша літаратура? І як суадносіліся паміж сабой беларуская спецыфіка і вось гэтае славутае ўяўленне пра ўсходнеславянскае культурнае адзінства. І Маріон Руц піша, што найбольш важная перамена ў падыходах датычыла перадусім разумення таго, што адносіцца да гісторыі айчыннай літаратуры.
паступова набывала вагу прызнання шматмоўнасці літаратуры, у выніку чаго гісторыя беларускай літаратуры пераўтвараецца ў гісторыю літаратуры Беларусі. Мы гэта бачылі ўжо ў Мальціса. І даволі вялікая частка яе артыкула прысвечана польскаму пытанню, як інтэгравалася польскамоўная спадчына ў гісторыю беларускай літаратуры. І яна адзначае, што ў даследаваннях 50-х-60-х гадоў 20-го стагоддзя беларуска-польскія культурныя ўзаемаадносіны выяўлены ў даволі змрочных фарбах. Часам здаецца, што адпаведныя ацэнкі адлюстроўваюць сумную рэчаіснасць 19 стагоддзя. Так Віталь Вольскі прадстаўляе 16 і 17 стагоддзі як перыяд, калі польская, а таксама айчынная спольшчаная шляхта ажыццяўляла эксплуатацыю беларускага народа. Я вось не ведаю, дарагія дзяўчаты і малодшае пакаленне, так сказаць, гуманітарыяў, як вам чытаўся курс гісторыі Беларусі. Мне у канцы 80-х і ў пачатку 90-х гадоў яшчэ вельмі выразна расказвалі пра апалячванне і акаталічванне. Я гэта ведала проста як ойчы наш, што гэта была асноўная палітыка, так сказаць, польскіх арыстакратаў у адносінах да беларускага народа. Гэта была адна крайнасць. Пасля утварэння незалежнай Беларусі пачалася другая крайнасць. На жаль, чамусьці мы любім з адной крайнасці ў другую кідацца, як дасягнуць, каб знайсці гэтую аўрыя медіокріта, гэтую залатую сярэдзіну, не ведаю. У перыяд нацыянальнага будаўніцтва пачалося атаясамліванне гетарагеннага з нацыянальным. Гэта здавалася неабходным. Адразу прызнаюся, што да гэтага атаясамлівання і я па сваёй маладосці гадоў, нявопытнасці прыклала руку, за што мяне справядліва крытыкавалі перадусім мае літоўскія калегі, што я занадта моцна цягнула коўдру на сябе, абеларушчваючы там Яна Вісліцкага або Мікалая Гусоўскага. Моя максіма кульпа, так, это праўда. Але ўсе робяць памылкі, галоўнае іх выпраўляць пазней. Так? Наш вельмі шаноўны даследчык і паэт Олег Лойка ў сваім падручніку «Старабеларуская літаратура» абапіраецца на дэзідэратнае перастварэнне тэкста паэмы «Пруская вайна» Яна Вісліцкага. Яна была напісана на лацінскай мове. І паводле слоў Олега Лойкі у гэтым тэксце неаднаразова сустракаюцца беларусы, беларускія палі, Беларусь, зямля беларуская. Насамрэч, на жаль, яны адсутнічаюць у беларускім арыгінале. Там згадваюцца, ёсць адно адзінюткае словазлучэнне «альбос рутэнос», таму што ідзе гаворка пра тое, што кароль Ягайла з'яднаў пад сваёй уладай масагетаў, татараў, альбос рутэнос, белых русінаў. Дык прабачце, ён не пра беларусаў пісаў у сучасным разуменні гэтага слова, а пра насельнікаў канкрэтна таго гістарычнага рэгіёна, які называўся Белай Руссю. І мы ў минулы раз гаварылі, што это за рэгіёны, вы і без таго ведалі, што гэта пераважна паўночна-ўсходняя частка сённяшняй Беларусі. Полачына – это сэрца гістарычнай Белай Русі. Вось пра гэтую частку і пісаў Ян Вісліцкі. А па-за гэтым там няма ніякіх такіх беларусаў, беларускіх палёў і тым больш Беларусі з вялікай літары. Вот ён дэзідэратны пераклад і на гэтай падставе дэзідэратнае даследаванне. Тым не менш, я, канешне, не збіраюся тут судзіць, барані Божа, Олега Антоновича Лойку. Наадварот, я хачу прызнаць яго вялікія заслугі ў справе інтэгравання польскага кантэкста польскамоўнага пісьменства ў гісторыю беларускай літаратуры. Паглядзіце, у 1959 годзе гэта хрушчоўская эпоха. Дарэчы, вельмі часта гавораць, хрушчоўская эпоха – это што? Адліга. Адліга.
Это была адліга палітычная ў тым сэнсе, што быў выкрыты культ асобы Сталіна. Але калі гаварыць пра развіццё нацыянальных культур розных народаў Савецкага Саюза, то хрушчоўская эпоха была самым змрочным часам у гэтым сэнсе. Чаму? Таму што менавіта Мікіта Сергеевич Хрушчоў сказаў: так, хопіць ужо гаварыць пра існаванне нейкіх там нацый, мы будуем камунізм, вось наша задача. І мы не павінны рассеивать нашу увагу там на это дробныя нацыянальныя пытанні. Мы ўсе адна нацыя, савецкі народ. І уявіце сабе, як магла развівацца нацыянальная навука, тым больш нацыянальная гуманітарная навука пры такой ідэалагічнай установцы. Яна ніяк не магла развівацца. І тым не менш менавіта ў гэты час Олег Антонович апублікаваў сваю манаграфію «Адам Міцкевіч і беларуская літаратура». Паступова развіваліся вось гэтыя даследаванні польскамоўнай спадчыны. Вельмі важным унёскам стала кніга, укладальнікам якой быў Уладзімір Іосіфавіч Мархель. Вы бачыце яго на ніжнім фотаздымку. Называлася гэтая кніга «Раса нябёсаў на зямлі тутэйшай. Беларуская польскамоўная паэзія 19 стагоддзя». І вершы, прадстаўленыя там, перакладзены ў першую чаргу самім Уладзімірам Мархелем. Ацэнкі, якія даваў Уладзімір Мархель, нават сёння мяне ўражваюць сваёй мудрасцю, такой тонкасцю і дыпламатычнасцю. Паглядзіце, ён пісаў, што зварот Яна Чачота да беларускай мовы у часе правядзення філамацкіх урачыстасцяў, вот каб далей закрыць тое, што я напісаў, што б мы далей сказалі. Я думаю, што я нават сама б вельмі хацела б сказаць, што зварот Яна Чачота да беларускай мовы. Ну, чым ён быў абумоўлены? Тым, што Ян Чачот нарадзіўся на Беларусі, ён добра ведаў гэтую мову, ён карыстаўся гэтай мовай, і наогул это была яго родная мова. Правда, хочется так сказаць. Но гэта было не так. І Уладзімір Мархель піша, што гэта было адной з яскравых праяў далучанасці да духоўнага пачатку народнага жыцця. Як прыгожа і як справядліва сфармулявана. Мы потым убачым іншую фармулёўку. І я, конечно, я тут прызнаюся, што мне асабіста імпануе гэтая фармулёўка, але вы ўбачыце іншую і можаце самі вырашыць, да якой вам схіліцца. Які ж усё ж такі наогул, калі, так сказаць, абстрагавацца ад беларускай літаратуры канкрэтна, які крытэрый вызначальны для ідэнтыфікацыі пісьменніка ў яго прыналежнасці да пэўнай літаратуры? От заўсёды, калі пачынаюцца спрэчкі «Чый Міцкевіч?», я заўсёды прыгадваю гэты прыклад. Я кажу: ладно, давайте Міцкевіча пакінем у спакоі. Пазнаеце ў лацінскай абалонцы гэтага пісьменніка славутага? То это такі Эразмус Дезідеріус Роттердамус. Разм роттердамскі, да, таксама апостол літаратуры эпохі Рэнесансу. Ён нарадзіўся ў Роттердаме, ў Галандыі, памёр у Базелі, у Швейцарыі, жыў у розных гарадах Францыі, Італіі, Англіі, Германіі, пісаў па-лацінску. У гісторыю якой літаратуры яго ўключым? Пытанне без адказу. Правда? Таму што ён як бы усіхны. Ён практычна да любой еўрапейскай літаратуры, заходнееўрапейскай, можа быць аднесены. І ў нашай культурнай прасторы таксама ёсць падобныя выпадкі. Станіслав Ожеховскі, таксама польскамоўны пісьменнік, ён сам сябе называў «гентерутенус націоне полонус». Што это значыць? Родам русін, а паводле як бы дзяржаўнай прыналежнасці паляк. Чаму паляк? Таму што ён быў грамадзянінам Рэчы Паспалітай, а Рэч Паспалітая – это Полонія, таму ён полонус, толькі таму. Мацей Страйкоўскі, якога я ўжо ўзгадвала, ён сам сябе, правда, так не называў, але даследчыкі яго называлі «генте полонус націоне літуанус», а тут адваротная сітуацыя. Ён этнічны паляк, але ён даволі рана пераехаў у Вялікае княства Літоўскае, і настолькі глыбока пранікся тым ліцвінскім патрыятызмам,
што яго сталі называць нацыёны літуанус. Як бы грамадзянскасць яго паводле грамадзянскасці, паводле дзяржаўнай прыналежнасці ён быў ліцвінам. І ў яго хроніцы таксама адчуваецца гэты ліцвінскі патрыятызм. Хоць па крыві ён паляк. З нашым Мікалаем Гусоўскім таксама ёсць такая закавыка. У сваёй паэме «Песня пра зубра» Кармен де Статура Ферітата Аквінаціона Бізонтіс ён чорным па беламу напісаў «Немус арктоум эго полонус эо». Я, полонус, паляк, мусіць трэба разумець, да? Уваходжу у паўночную пушчу. Здаецца, сам паэт прызнаўся, я паляк. А чаму ён стаіць у гісторыі беларускай літаратуры? Можа, няправільна? Можа, это памылка? Паглядзіце, як выдатна асэнсаваў гэтую складаную сітуацыю украінскі вучоны, паэт, перакладчык Андрій Садамора. Менавіта ён пераклаў песню пра зубра на украінскую мову. Тож у північны ліс житель Полоніі йду. Полонус – гэта жыхар Палоніі. А што такое Палонія? Сядь, пачытай, павучы гісторыю і разбярыся, што такое Палонія. Это не так лёгка. Ну, але калі табе цікава, то трэба разабрацца. Наогул, што да вось гэтых дэкларатыўных ідэнтыфікацый старажытных аўтараў з імі трэба быць вельмі асцярожнымі. Часта малады нявопытны даследчык шукае, каб аўтар кім-небудзь сябе назваў, што вот я рускі, о, все, значит, это рускі пісьменнік. Альбо там, калі ён напісаў я літовец, супер, это будзе літоўскі аўтар. Вельмі трэба быць асцярожным, таму што такія дэкларатыўныя ідэнтыфікацыі менавіта старажытных аўтараў, не сучасных, гэта дзве вялікія розніцы. З дапамогай гістарычных харонімаў найчасцей звязаны з задачай фарміравання пэўнага аўтарскага габітуса. Гэта ўжо тэрмін з галіны сацыялагічнага літаратуразнаўства. Так, хто у мінулы раз я таксама згадвала тэорыю П'ера Бурдзьё. Ну і, в прынцыпе, гэты тэрмін даволі асвоены ўжо. А вот эта задача фарміравання пэўнага аўтарскага габітусу вырашаецца праз ужыванне розных спосабаў альбо розных модусаў пазіцыянавання. І тут мы бачым цытату з артыкула Гунбрыт Колер і Паўла Навуменкі пра тое, што такое пазіцыянаванне аўтара. Пазіцыянаванне бачыцца як своеасаблівы фактар, праз які фокусіруецца тая ўзаемасувязь між аўтарам і полем, між аб'ектыўнымі умовамі і суб'ектыўным дзеяннем, якая з'яўляецца вызначальнай для развіцця літаратурных палёў. Дык вось нашым даследчыкам трэба было неяк так выкруціцца, каб патлумачыць, чаму вось гэтае самаакрэсленне Мікалая Гусоўскага «полонус» усё ж таки з'яўляецца вызначальным для развіцця беларускага літаратурнага поля, а не польскага. Гэта была складаная задача, так? Але нашы даследчыкі неяк з гэтай задачай спраўляліся. Альбо саманазоў Яна Вісліцкага «Сармата». То што ён сармацкі аўтар? Яго трэба ўключыць у гісторыю сармацкай літаратуры. Бачыце, тут все зусім няпроста з гэтымі дэкларатыўнымі ідэнтыфікацыямі. Ну і такі проста анекдатычны факт. У гісторыі старажытнага пісьменства ёсць толькі адна беларуская дэкларатыўная саманамінацыя аўтара. Гэта Саламон Рысінскі. Ён падпісваў свае творы як «Соломо Рысініус Пантерус Леўкорусус». А як мы расшифруем «Леўкорусус»? Ну, вось гэта першая грэчаская частка слова, вам знаёмая па медыцынскіх тэрмінах. Лейкацыты – это белыя элементы крыві, леўкос – это белый, русус. Ясно. Значит, «Леўкорусус» – это беларус. Беларусам назваў сябе адзінюткі Саламон Рысінскі ў 17 стагоддзі. Ён паходзіў з Полаччыны, а нядаўна я вычытала ў інтэрнэце. Рысін – гэта яўрэйская
матрынімічнае, прабачце, прозвішча. Так што беларусам у нашай гісторыі назваў сябе толькі адзін пісьменнік, і той быў яўрэем. Атрымліваецца так. І ўсё ж такі вернемся да нашай сённяшняй тэмы. Калі такая складанасць з гэтымі ідэнтыфікатарамі, ну тады хто ж такі Плёнус? Што, ну добра, пераклаў Андрій Садомора «Житель Полоніі». Ну, Гусоўскі себе назваў Плёнус. Ну, хто гэта такі? Давайте ізноў звернемся да прыкладаў, толькі цяпер ужо бліжэйшых да нашага часу, ні такіх далёкіх, ні з Рэнесансу, там, ні з барока. Вось Кастусь Каліноўскі. Плёнус все-таки ассоциируется с поляком. Он поляк? Я спадзяюся, что большасць з вас мне запярэчыць. Як? Он беларускі нацыянальны герой. Он беларус. Так, асабліва вось калі адбылося ўрачыстае перанясенне яго, так сказаць, астанкаў. Колькі там было бел-чырвона-белых сцягоў, колькі было слоў пра Беларусь, пра беларускі патрыятызм. Паглядзіце, што ён напісаў у другім нумары «Мужыцкай праўды». Быў то калісьці народ наш, вольны і багаты. Но ў суседстве з намі жыў немец і маскаль. Аднаму і другому багатство наше калола ў очы. Давайте успомнім пра геапаэтыку, пра тое, што літаратура зазямляецца у рэальнай геаграфічнай прасторы. Калі б Кастусь Каліноўскі лічыў сябе беларусам, што б ён напісаў? Хто жыве ў суседстве з намі? Усміхаецеся, значыць, зразумелі. Ён бы напісаў у суседстве з намі жыў паляк і маскаль, а ён напісаў немец і маскаль. І ў мяне не застаецца сумнення у тым, кім лічыў сябе Кастусь Каліноўскі. Іншая справа, так сказаць, якія габітусы, якія іміджы яму прыпісвае сучасны даследчыцкі дыскурс. Это іншая справа, але гэта ўжо інтэрпрэтацыі. Яшчэ адзін аргумент з кнігі шаноўнага Геннадзя Васильевича Кісялёва «Сейбіт і вечнага». Вось што ён піша пра Кастуся Каліноўскага. Гэта ён цытуе мемуары, успаміны аднаго з удзельнікаў паўстання. Невядомы важна выслухаў рапарт, паздароўкаўся з партыяй, крыкнуўшы ёй: «Шануем абронцаў айчызны». Ясна, што ў кнізе 1963 года выдання Геннадзь Кісялёў не меў ніякай магчымасці працытаваць гэты фрагмент у адэкватнай арфаграфіі. Але мы бачым нават у кірылічным выкананні, што гэта па-польску. Праўда? Уся партыя гаркнула: «Нех жые Польска». Затым невядомы абышоў няспешна па фронту ўвесь атрад, кожную часць, што праходзіла каля яго, падбадзёрваў выгукамі накшталт: «Добрze, косінежы» або «Дзенькуе, стрэльцы». І хто быў гэты невядомы? Гэта быў, канешне, кіраўнік паўстання Канстантин Вікенцій Каліноўскі. Ён размаўляў са сваімі касінерамі па-польску. Хоць Геннадзь Васильевич Кісялёў, ён мала таго, што быў вельмі адукаваным навукоўцам, ён быў яшчэ вялікім такім палітыкам у навуцы. Кнігу трэба было выдаць, трэба было нешта прыдумаць, каб прайшла гэтая цытата. Вось ён і прыдумаў. Взяў польскамоўныя выразы, перапісаў кірыліцай. І ўсё, ніхто не заўважыў. Вось з гэтай польскасцю ў беларускай літаратуры можа таксама адбывацца такая, на першы погляд, парадаксальная сітуацыя. Часам літаратурны герой абвяшчае сябе палякам, абы яго не палічылі альбо не прымусілі быць кім-небудзь іншым. Самы тыповы прыклад – гэта верш Францішка Багушевіча «Хрэсьбіны Мацюка». Нагадаю вам, пра што там ішла размова. Казакі пабілі Мацюка, а казакі, вы ведаеце,
значыць, гэта частка расійскага войска, і яны спрадвеку былі самымі такімі гарачымі, самымі вернымі абаронцамі цара праваслаўя айчыны. Так? Дык вось яны пабілі Мацюка за тое, што ён не хацеў прызнаваць сябе рускім. Ён казаў: я тутэйшы, я адсюль, тут і бацька мой, і маці моя нарадзіліся, я тутэйшы. Яны кажуць: што это такое тутэйшы? Ты скажы, ты рускі ці не? А ён не хацеў прызнаваць сябе рускім, не хацеў выракацца каталіцкай веры. Я кажу, і яны яго пабілі. І вось Мацюк робіць выснову. Я кажу гэта: калі ж ужо так, што вас пан б'е з сябе з дай прычыны, то мусіць і праўда, што я паляк. І буду паляк я ад гэтай гадзіны. Раз вы такія, то я буду палякам, халера з вамі. Вот як бы такая логіка. І апошнія радкі гэтага верша: о так, то хрысцілі мяне казакі, з тутэйшага ды ў палякі. Бачыце, чым магла быць польскасць? Вот назло, цяпер, ладно, буду палякам, абы не быць рускім. Абы мяне не записывалі гвалтоўна у тую ідэнтыфікацыйную катэгорыю, у якую я не хачу. Канешне, у нашай літаратуры даволі часта польскасць на 100% атаясамліваецца з каталіцкасцю. І, як піша ў сваіх даследаваннях Уладзімір Кароткі, пачынаецца з гэта з перыяду контрправаслаўя, а перыяд контрправаслаўя не контррэфармацыі. У нас практычна, як даказаў Уладзімір Георгійевич, не было контррэфармацыі. Таму што такое контррэфармацыя? Гэта рух накіраваны на барацьбу з рэфармацыяй. А колькі ў нас было той рэфармацыі? Ну, пагуляліся нашы арыстакраты, Радзівілы, Хаткевічы, перайшлі з праваслаўя у кальвінізм, у лютэранства. Да? Таму што чаму? З эканамічных інтарэсаў. Ну, потым вярнуліся. Хто назад у праваслаўя, а хто ўжо і ў каталіцызм. Таму што надышла эпоха контрправаслаўя. І ў гэтую эпоху набывае актуальнасць праблема выбару, адступніцтва, рэнегацтва. І асабліва ў літаратуры гэта пачынае абвострана адчувацца. І абвострана адчуваецца яшчэ такая вечнасная праблема, як праблема бацькоў і дзяцей. Памятаеце, я ў мінулы раз прыводзіла цытату з артыкула Вацлава Ластоўскага: у чым вялікая трагедыя кожнага беларуса. Ён пісаў, што вялікая трагедыя кожнага беларуса, што у тым, што кожны бацька чакае, што вось зараз прыйдзе да яго сын і скажа: ты чужы, не набліжайся да мяне, адыдзі ад мяне на 10 крокаў. Вось дзе карані гэтай вялікай трагедыі беларуса. Сапраўды, менавіта з часоў контрправаслаўя ідзе гэтае расшчапленне. Касмічная драма грэхападзення трансфармуецца ў своеасаблівы барочны антропацэнтрызм, піша Уладзімір Георгійевич, у якім боскае стварэнне чалавек стаіць перад выбарам следавання ці, наадварот, адыходу ад боскіх запаветаў. Менавіта ў перыяд контрправаслаўя трэба было альбо да апошняй кроплі крыві бараніць сваю праваслаўную веру, або, наадварот, трэба было прызнаць іншую візітую каталіцкую культурную парадыгму і зрабіцца яе гарачым апалагетам, гарачым прыхільнікам. Прычым і адны, і другія, ну, канешне, магла быць яшчэ і пратэстанцкая парадыгма. Трэці шлях, хоць не такі прадстаўнічы. І менавіта гэта зрабілася культурным такім ідэнтыфікатарам, менавіта з таго часу. Прычым хрысціянскі абавязак напрамую звязваўся з праваслаўным, рэфармацыйным ці каталіцкім уяўленнем пра выратаванне душы. Вось я ўспамінаю сваю вечную памяць бабулю Стэфу, як я у мае школьныя гады дапытвалася яе: бабуля, якой ты нацыянальнасці? Яна мне вельмі хутка адказвала на гэтае пытанне: я рымска-каталіцкага веравызнання. Я казала: не, бабуля, я не пра тое пытаюся. Я ж не пра веру, я не пра веравызнанне. Якой ты нацыянальнасці? Яна паўтарала тое самае: я рымска-каталіцкае веравызнанне.
Тады я думаю, з іншага боку падыду. Кажу, ну, ты беларуска ж усё ж такі. От пачуўшы ўжо беларускай, яна хуценька смекіціла, як бы, пра што ідзе гаворка. Не, я полька адразу, разумееце? А першапачаткова у яе не было такой асацыяцыі, там, беларуска ці полька. Для яе важны быў фактар веры. Яна ведала, што яна ходзіць у каталіцкі касцёл, значыць, яна полька. І ў многіх пакаленняў беларусаў было менавіта такое ўяўленне. І паверце, што да сённяшняга дня гэтая ідэнтыфікацыйная стратэгія захоўвае сваю актуальнасць. Калі я прыехала ў Польшчу і пачала тут хадзіць у касцёл Хрыста Збаўцы, папрасілася, канешне, у пробашча, каб ён дазволіў мне спяваць псальм, то ён, даведаўшыся, што я з Беларусі, спачатку з вялікім недаверам да мяне прыглядаўся. А ці не памылілася я храмам часам? Можа, я праваслаўна і, так сказаць, памылкова прыйшла ў каталіцкі касцёл. Ну, толькі калі яны ўжо ўбачылі, што я, так сказаць, малітвы там ведаю на польскай мове, спяваю, то ўжо супакоіліся, ўжо ўсё было ў парадку. Так што, бачыце, не толькі ў Беларусі, у розных краінах ёсць такая асацыятыўная сувязь. Католік – это паляк, праваслаўны – это рускі. І гэта ідзе з часоў, з перыяду контрправаслаўя. Цяпер, што да гэтага вось балючага і праблематычнага выбару мовы, то выбар мовы даўнім пісьменнікам або выдаўцом у беларускай культурнай прасторы найчасцей матываваўся жаданнем мецэната, як, допустим, у выпадку таго ж Сымона Буднага. Па невядомых прычынах Мікалаю Радзівілу Чорнаму прыйшла ў галаву ідэя выдаць катэхізіс на старабеларускай мове. Ён знайшоў Сымона Буднага, які мог ажыццявіць гэты праект, бо ён быў адукаваным гуманістам і вельмі адукаваным тэолагам. Для Радзівіла гэта было самым важным. Так, трэба было выкласці на гэтай мове тэалагічную дактрыну. І ён даручае Сымону Буднаму. А маглі быць это чыста прагматычныя задачы самога творцы. Так? От наступная фраза, што Сымон Будны вядомы і як выдавец катэхізіса, і тут уже я прапісваю, што ўсё ж такі суаўтар прысвячэння, ён напісаў яго разам з Лаўрэнціем Крышкоўскім і Мацеем Кавячынскім, і ну, пакуль што нічога не буду гаварыць. А таксама ён вядомы як перакладчык кніг Бібліі, Новага і Старога Запавету. Можа, хто-небудзь ведае, на якую мову пераклаў Сымон Будны Біблію? На польскую. На польскую мову. І цяпер я задаю наступнае пытанне, маючы на ўвазе дыскусію пра паходжанне Сымона Буднага. Уявіце сябе вучоным тэолагам. Вам сказалі, мы вам дамо вялікі ганарар, а вам трэба перакласці Біблію. На якую б мову вы рызыкнулі перакладаць Біблію? Ганарар жа ж хочацца атрымаць, так? Але вы ведаеце, што там будуць эксперты, якія потым правераць, ці ўсё ў парадку ў вашым перакладзе. Калі ўжо рызыкаваць, то якую б мову вы выбралі? Вы валодаеце і старажытнагрэчаскай, і лацінскай, і старажытнаяўрэйскай мовамі. Это не пытанне. Пытанне ў тым, на якую мову перакладаць Біблію у вашым канкрэтным выпадку. Вы вучоны, вы ведаеце шмат моў, але на якую мову вы будете перакладаць? Біблію, не абы што, Біблію, дзе трэба дасканальна да глыбіняў разумець гэтую боскую ісціну. Ну, мусіць на тую мову, якой вас мама вучыла, правда? Якая у вас просто не толькі ў вашым розуме, але ў вашым целе жыве. Ваша родная матчына мова. І таму для мяне няма пытання, кім па паходжанні з'яўляецца Сымон Будны. Ён можа быць толькі палякам, калі ён пераклаў Біблію, глядзіце, і новы, і стары запавет на польскую мову. Ну, і выканаў
выканаў даручэнне Мікалая Радзівіла Чорнага, напісаўшы ў сааўтарстве з Крышкоўскім і Кавячынскім прысвячэнне, і у гэтым выпадку мне абсалютна зразумела, чаму ён узяў сааўтару, таму што ён не так добра ведаў старабеларускую мову. Таму яму патрэбны былі мясцовыя людзі. Лаўрэнцій Крышкоўскі, Мацей Кавячынскі. Вось разам з імі ён ужо, так сказаць, справіўся з гэтым заданнем. Такая моя думка. У всякім разе, мне здаецца, што так вынікае з чыста лагічных такіх аргументаў. Па-за гэтым паглядзіце, якая магла быць яшчэ матывацыя пісання на польскай мове. Лявонцій Карповіч у сваім казанні на пахаванне Васілія Галіцына, вядомага праваслаўнага дзеяча, у прысвячэнні земскаму падскарбію Крzysztofu Naruszewiczu напісаў так: «За powodem bowiem dedykowania tego skryptu mego nie stało mi się go ruskim, ale polskim, jako waszej miłości przyzwoitszym językiem w druk podać». Чаму ён не піша на рускай мове гэтае казанне, а на польскай? А таму, што гэтая мова вашай міласці, мецэнату, прызвоіча, так, больш зразумелая, больш прывычная, больш знаёмая. І ўсяго толькі, ніякага апалячвання і каталічвання. Чыста прагматычная такая матывацыя. Выбіраю польскую, таму што на ёй мяне лепш зразумеюць. І ўсё. Наогул, я схільная да таго, каб прызнаць, што польская мова ва ўмовах федэратыўнай Рэчы Паспалітай абедзвюх дзяржаў, ведаем якіх, паступова заваёўвала свае пазіцыі як мова літаратурная і размоўная. Я б не гаварыла ні пра які там гвалт, ні пра які там уціск. Ну, ясна, што яе паступова зрабілі адзінай афіцыйнай мовай. Там усе мы таксама памятаем пра эту пастанову польскага сейма ў канцы 17 стагоддзя забараніць ужываць старабеларускую мову. Ну, так на гэта былі прычыны. Польская мова была распрацаваная ўжо на той час. Значыць, як у той прадмове было напісана. Прызвоіча, яе ўсе разумелі. Таму і ў сферы афіцыйнага справаводства вырашылі карыстацца толькі польскай мовай. Вось яшчэ адно вельмі цікавае сведчанне. Віленскі кашталян Януш Радзівіл пісаў па-польску, на польскай мове, свайму брату Крzysztofu у адным з лістоў. Я ўжо тут не хацела вас занадта загружаць польскай мовай, прыводжу ў перакладзе. Хоць я сам нарадзіўся літвінам. Ён это прызнаю, тут якраз ёсць это саманазоў. І літвінам не памерці давядзецца. Аднак мы ў нашай айчыне мусім карыстацца польскай мовай. Вось як разумелі неабходнасць ужывання польскай мовы беларускія магнаты, беларуская шляхта. Цяпер што адбываецца з беларускай мовай? Ну, не будзем карыстацца тым змрочным акрэсленнем, якое ўжываў Гарэцкі заняпад. Ну, можа, заняпаду і не было, але праўда тое, што ў канцы 17-го, пачатку 18 стагоддзя жывая гутарковая мова беларусаў гучала толькі ў ананімных парадыйна-сатырычных творах. Мы з вамі ў гэтым пераканаліся з майго пераліку, што ўваходзіла ў канон. Яна гучала ў інтэрмедыях школьнага тэатра, народных батлеечных прадстаўленнях. Пры гэтым беларуская мова ў інтэрмедыях выкарыстоўвалася як сацыяльны маркёр у 18 стагоддзі. Паслядоўна беларускамоўны персанаж выступае як асоба, якая мае ніжэйшы сацыяльны і эстэтычны статус. Яна абмежаваная ў сваіх жыццёвых запатрабаваннях. Іншымі словамі, калі ў 18 стагоддзі драматург уводзіў у сваю п'есу беларускамоўнага персанажа, што трэба было рабіць з гэтым персанажам? З яго трэба было смяяцца, таму што эта мова была смешная. У вуснах менавіта гэтага неадукаванага, цёмнага мужика. І, канешне, беларускім даследчыкам і перакладчыкам ізноў жа спатрэбілася адмысловая дэзідэратная стратэгія вытлумачэння гэтай культурнай сітуацыі.
Некаторыя беларускія даследчыкі, як, напрыклад, вельмі шаноўны прафесар Варшаўскага універсітэта Мікола Хаўстовіч, лічылі патрэбным рабіць падобныя высновы. Зрэшты, увесь польскамоўны корпус тэкстаў беларускай літаратуры сведчыць пра тое, што польская мова не з'яўлялася роднай мовай іх аўтараў. Мне адразу хочацца сказаць: дакажы. Аргумент. Вось канкрэтна Мікола Валянцінович пісаў пра Яна Чачота, што яму яго польскамоўнасць вельмі перашкаджала, і тое, што ён быў выхаванцам польскай школы, таму што душа ў яго была беларуская, і ён жа ж збіраў беларускія песні. Ну ладно, давайте паглядзім, як ён называе беларускую мову. Па-першае, ён яе наогул, бачыце, называе мова дыялекту крэвіцкего. Для яго гэта крывіцкая мова, за што потым акадэмік Карскі моцна крытыкаваў Чачота. Тоже прыдумаў мне нейкую крывіцкую мову. Ну, а ён яе так называў. І звяртаем увагу, што мова дыялекту крывіцкего. Ніякіх сентыментаў у дачыненні да гэтай мовы з боку Яна Чачота. Ну, вы можете сказаць, ну, што тут такога, Жанна Вацлаўна, не чапляйцеся да Яна Чачота, просто ён не захацеў напісаць, што это моя мова, альбо наша мова, альбо родная мова. Добра, то я вам прыводжу наступную цытату. З прадмовы Яна Чачота да першага тома, які называецца «Сялянскія песні з Наднёмана». І зноў жа, тут падаю вам у перакладзе на беларускую мову, у гэтай маёй кнізе ёсць і польскамоўны арыгінал. Ян Чачот піша: «Пераканаўшыся з грунтоўнага даследавання пра даўжыню і кароткасць галосных нашай мовы, якое было выдадзена ў Познані, наколькі патрэбны і неабходны для музыкі метр у вершы, я ўжыў метрычныя вершы». І ён тут спасылаецца на нейкае даследаванне, выдадзенае ў Познані, пра даўжыню і кароткасць галосных нашай мовы. Тут ужо нічога не зробіш. Ён піша пра нашу мову. І моя шаноўная калега, прафесар Познанскага універсітэта імя Адама Міцкевіча, паланістка Барбара Ютковяк, мне дапамагла разгадаць гэтую задачку, гэтую загадку. Менавіта яна мне напісала, што тут маецца на ўвазе даследчыцкая праца Юзефа Францішка Крулікоўскага «Прозодія польска», czyli o śpiewności i miarach języka polskiego. Атрымайце, распішыцеся. Нашай мовай Ян Чачот называў польскую мову. І ў гэтым няма нічого страшнага, абсалютна ніякай катастрофы. Это не значыць, што Ян Чачот не павінен быць уключаны ў гісторыю беларускай літаратуры. Канечне, павінен быць уключаны з яго польскай свядомасцю. Ці маю я час, мусіць, вось толькі на гэты прыклад, і тады ўжо скончу. Канешне, самы цікавы для нас экземплярчык такі ў плане польскасці — гэта Адам Міцкевіч. Як я ўжо гаварыла, бойкі за яго вяліся асабліва актыўна на пераломе стагоддзяў, пасля ўтварэння незалежнай Беларусі. І часам, паверце, расказвалі калегі, што даходзіла ледзь не да рэальнага мардабоя, чый Міцкевіч, ці як мінімум вельмі гарачыя былі дыскусіі з асабістымі абразамі напрыканцы часам. Таму ўсё ж такі менавіта у дачыненні да Міцкевіча напрыканцы я мушу прывесці прыклад. Калі вы загугліце такую фразу «Адам Міцкевіч пра беларускую мову», вам інтэрнэт адразу выплюне на некалькіх старонках той фрагмент, які цяпер перад вами на слайдзе, што як быццам бы Адам Міцкевіч у сваіх лекцыях, які ён чытаў у Каледж де Франс, гаварыў і потым пісаў пра тое, што мова поўдня Расіі маларуская, на якой гаворыць амаль 10 мільёнаў чалавек, бясспрэчна самая музычная, самая паэтычная і звонкая, але яна ніколі не была настолькі развітай, каб стаць мовай літаратурнай. Далей, як быццам бы, Адам Міцкевіч гаварыў,
На беларускай мове, якую называюць русінскай альбо літоўска-русінскай, таксама размаўляе каля 10 мільёнаў чалавек. Гэта самая багатая, самая чыстая гаворка. Яна ўзнікла даўно і выдатна распрацавана. У перыяд незалежнасці Літвы вялікія князі карысталіся ёю для сваёй дыпламатычнай перапіскі. Мова велікаросаў вылучаецца багаццем і чысцінёй, але ў ёй няма ні цудоўнай прастаты беларускай мовы, ні гарманічнасці і музычнасці маларускай. Вот таксама любімы такі трук нашых даследчыкаў прывесці нейкую цытату ў перакладзе. Ну, а я заўсёды гляджу, а што ў арыгінале. Так зрабіла і ў гэты раз. І паглядзіце, што ў рэальнасці пісаў Адам Міцкевіч. Он писал, что język słowiański w granicach państwa Piotra Wielkiego zamierzał 3 narzecza, ale nie mowy. Moskiewsko-rosyjskie, czyli północne, małoruskie, czyli południowe i białoruskie narzecze zachodnie. Każdym z tych dialektów mówiło niemal 10 milionów ludności. I что до другого jakby уживання выразу беларуская мова яго таксама не было. Бракавало му взнёслай простоты наrzecza літэўска-рускага. Так што нічога падобнага Адам Міцкевіч не выдумляў. І скажыце, а як ён мог ужыць выраз беларуская мова, калі ён сам не ў Белай Русі нарадзіўся, а нарадзіўся ён з гістарычнага пункту гледжання дзе? Ён нарадзіўся на Літве, бо пад Наваградкам. Таму абсолютно дакладна, што ніякіх сентыментаў у дачыненні да гэтага намінатыўнага шэрагу Беларусь, Белая Русь, беларускі у яго не было. Таму што ён не ведаў яшчэ, што яго калі-небудзь будуць лічыць беларускім паэтам. Таму вось гэтыя дэзідэратныя інтэрпрэтацыі, дэзідэратныя пераклады, ну, яны былі неабходныя, так, для таго, каб сцвердзіць беларускасць польскамоўнае пісьменства. Іншая справа, што мы ў нашым гетэрагенным, мудрым 21 стагоддзі павінны вельмі асцярожна ставіцца да такіх інтэрпрэтацый. Павінны заўсёды звяртацца да тэкста. Ad fontes, правда, Ангеліна? Заўсёды працаваць з першакрыніцай. Тому што даследчыцкія інтэрпрэтацыі – гэта інтэрпрэтацыі. Але каб дакапацца да ісціны, трэба заўсёды глядзець у арыгінал. Так і ў выпадку вось этой польскасцю, ну, мусіць, я на сёння ўжо закруглюся. Час выйшаў, мне там яшчэ засталося некалькі прыкладаў, але я іх альбо перанясу на наступны раз, альбо проста апушчу. Дзякую ўсім за ўвагу. Дзякую вялікі за лекцыю. Мне вельмі шкада, што засталося толькі 5 хвілін, так што ў мяне многа ёсць тых пытанняў. Я вельмі шмат у чым не перакананая. Вельмі шмат з чым як бы маю таксама такой вот, ну, як бы іншы пагляд на гэтыя ж самыя праблемы, а нешта просто хочацца, каб яно пайшло ў дыскусію, каб пра нешта пагаварыць. Вот, я хочу, відаць, спачатку спытацца, можа, у людзей ёсць якія-небудзь пытанні, і я тады, вот калі ласка пытанні, і калі тады я паспею, я тады са сваёй вялікай колькасцю, можа, мы тады сапраўды на наступны раз перанесем гэту дыскусію. Давайте, у каго пытанні, калі ласка, задавайце. У мяне пытанне вось якое. Наконт самавызначэння. Я чуў ад этнографа Сцяпана Захаркевіча вось які прыклад. Ён казаў, што калі чалавек у Вялікім княстве літоўскім, ну, няхай ён быў саслучаны. Калі ён паехаў у Пінск, ён казаў, што ён случанін. Калі ён паехаў у Менск, ён мог казаць, што ён паляшук. Калі ён апынуўся ў Вільні, дык ён быў русін. Калі ў Варшаве, дык ліцвін, бо з княства. І калі ў Рыме, дык паляк. І гэта адно другога не выключала.
То бок не было такого самавызначэння, вось хто я, у разных абставінах чалавек мог казаць розныя рэчы. І мы ведаем, што нацыі не пачалі складацца, нацыянальныя дзяржавы не пачалі складацца да 18 стагоддзя, мабыць. І ці варта наогул казаць так шмат пра самавызначэнне людзей да гэтага часу, пра нацыянальнае самавызначэнне людзей да гэтага часу, ці калі мы складаем канон, напрыклад, беларускай літаратуры, дастаткова проста ўключаць у яго тых, каго мы лічым так ці інакш адноснымі да нашай літаратуры, тых, хто паўплывалі на пазнейшае развіццё гэтай зямлі і таго, што тут пісалі. Дякую за это пытанне. Я асабіста з вами абсалютна згодна. Адзінае, што вы кажаце, ці не трэба ўключаць у канон тых, каго мы лічым вартымі ўключэння ў канон, разумееце, але падручнікі, вось гэтыя агляды па гісторыі беларускай літаратуры пішуць зусім іншыя мы. Пішуць тыя навукоўцы, якія сядзяць у акадэміі навук, і гэта бываюць людзі, мякка кажучы, трошку іншай генерацыі, і адпаведна тыя людзі, якія выхоўваліся на іншых канцэпцыях, і таму я сёння ўсё ж такі звярнулася вось да гэтых савецкіх аглядаў па гісторыі беларускай літаратуры, каб паказаць, як цяжка было пераламіць гэтую тэндэнцыю. Таму што Маріон Руц у сваім артыкуле выдатна паказала, што аднолькавыя гэтыя ідэалагічныя падыходы пераносіліся з адной гісторыі беларускай літаратуры ў другую, і нават тыя ж самыя аўтары пісалі тыя ж самыя раздзелы з 68 года па 2007. Дзякуй Богу, канешне, што яны ўсе жылі, і некаторыя з іх жывуць такое доўгае жыццё, але гэта стварае праблемы ў літаратурнай гістарыяграфіі. І вот якраз пра гэта вы і гаворыце. А так я з вами абсалютна згодна, што гэтыя самавызначэнні, там Случанін, Паляшук альбо там Ліцвін, ясна, што яны маглі змяняцца ў залежнасці ад сітуацыі. Таму і зноў жа я з вами абсалютна пагаджуся, што такія самавызначэнні трэба разглядаць толькі канкрэтна, ніколі нельга абагульняць, што ёсць такія, якія называлі сябе палякамі. Не, прабачце, это ні пра што. Трэба прывесці канкрэтную цытату на мове арыгінала, і тады ўжо ад гэтага плясаць і тлумачыць, чаму канкрэтна Мікалай Гусоўскі, чаму ён назваў сябе эгополонус, што ён у гэта ўкладваў. А ніякія абагульненні, калі толькі пачынаюцца абагульненні, гэта адразу фальсіфікацыя, адразу. Дзякую. Я таксама дзякую за гэта пытанне. Мне здаецца, это якраз вельмі важная тэма парушаная. І я хочу перш-наперш сказаць, што дзеля гэтага мы дзесьці гэтай лекцыі робім, таму што адна з нашых задач цяперашніх, і і калегіум у гэтым удзельнічае актыўна, наколькі можа, гэта менавіта гэта асэнсаванне нашага літаратурнага канону, то есть па сутнасці перастварэння, пераўкладання, і гэта для нас вельмі важна. І пра што я хочу працяг папярэдняга пытання сказаць, што ёсць такі сучасны навуковы тэрмін, які называецца прэзумпцыя сінхроннасці. Это значыць, мы любую з'яву, звязаную з персанажамі мінулага, спрабуем асэнсаваць з пункту гледжання таго мінулага. Адпаведна, калі мы з другога боку прэзумпцыя сінхроннасці з пункту гледжання даследчыка, які нас. Значит, калі мы ўжываем прэзумпцыю сінхроннасці там да Гусоўскага альбо да Яна Вісліцкага, гэта прэзумпцыя сінхроннасці наша, яна абсалютна мае права на існаванне. З нашай прэзумпцыі сінхроннасці тых, хто пра гэта гаворыць, гэта выглядае абсалютна не так, як гэта выглядала з пункту гледжання самого Гусоўскага і Вісліцкага. І таму мы глядзім са сваёй часавай адлегласці
І таму мы пераўствараем гэтыя каноны, таму што ў нас ёсць гэтая прэзумпцыя сінхроннасці. Это якраз да гэтага пытання, што мы уважаем за наша. Так? А мы уважаем за наша таксама не без дай прычыны. І у нас як бы самая галоўная праблема не толькі савецкай літаратуразнаўства і гістарыяграфіі, а это пачалося на пачатку 20-го стагоддзя, калі не сказаць у канцы 19-го, што за беларускую літаратуру пачала прымацца беларускамоўная літаратура. Это не ідэнтычныя паняцці. І мы дагэтуль блытаемся, мы дагэтуль кажам беларуская літаратура, маючы на ўвазе беларускамоўная літаратура. І нам трэба абсалютна ясна для сябе разумець, што мы называем беларускай літаратурай. Таму што слова беларускі само па сабе, слова новае, мы пра гэта мінулы раз таксама казалі, это слово новае, і безумоўна ніякі Вісліцкі, Гусоўскі не маглі сябе беларусамі называць пры ўсім сваім жаданні, і тады прэзумпцыя сінхроннасці, ось яшчэ такое пытанне, калі б ён жыў зараз. Это такое было пытанне, оно было вельмі прыгожа пастаўленае на усталяванні помніка Тадеушу Касцюшку на радзіме, і калі у прысутнасці амаль всяго замежнага кансуляту, і пытанне было пастаўлена, хто Тадеуш Касцюшка. То есть ён таксама, ён пісаў па нараджэнню я Літвін, там і так далей, ён змагаўся за Польшчу, ён вызваляў Польшчу. Кім бы называў сябе Тадеуш Касцюшка, калі б ён нарадзіўся у 20-м стагоддзі, у 21-м стагоддзі. І вот про ту гісторыю. Это прэзумпцыя сінхроннасці. Так? Мы не можам навязываць свае тэрміны людзям з мінулага, і мы не можам абсалютызаваць тэрміны людзей з мінулага, калі яны не супадаюць з нашымі тэрмінамі. І таму, безумоўна, тэрмін беларуская літаратура не існаваў да 20-го стагоддзя. Это значыць, не было літаратуры. Літаратура была. І літаратура была, яна называлася па-іншаму. Вот это апошняе пытанне пра тое, што пра Чачот, які гаворыць пра крывіцкую мову, правільна, потому што ўжо ў часы Чачота было пытанне, як эту мову называць. Таму яны эксперыментавалі. Это не значыць, што яны казалі, это не наша мова. Наша мова польская, а гэта такая вот як бы суседняя, хорошая, прекрасная, крывіцкая. Яны эксперыментавалі, як эту мову называць, як называць саміх сябе. І вот гэтае таксама, вот то, што я ў гэтай сітуацыі я буду ліцвін, а ў гэтай сітуацыі я буду паляк, это было уласціва, мне здаецца, увогуле практычна ўсім. Усім, каго мы цяпер з нашай прэзумпцыяй сінхроннасці называем беларусамі. Мы не будзем казаць, ад таго, што Ян Чачот не называў сябе беларусам, мы не можам казаць, што ён беларусам не быў. І вот сюды, што тычыцца Каліноўскага. Каліноўскі якраз в адрозненне ад усіх астатніх, Каліноўскі пра беларускасць сказаў абсалютна ясна. Самы першы ліст з-пад шыбеніцы гаворыць, вот у яго праз усе мужыцкія праўды ідзе мы, ён гаворыць мы. А гэтыя мы ён канкрэтызуе у першым лісце з-пад шыбеніцы, дзе мы мужыкі беларускія. І ён гаворыць, што мы напішам сваю праўду на небе, і каб людзі ведалі, як мы, мужыкі беларускія, глядзім на паўстанне польскае. То есть ён і праз мужыцкія праўды ён таксама весь час дыферэнцуе жонт польскі, жонт маскоўскі, гаворачы, што жонт польскі добры, жонт маскоўскі кепскі, але гаворачы распораз, што і ад таго, і ад другога нам было блага. І вот гэта вот то, што вот вы прыводзілі аргумент, што побач з намі жыў немец маскаль, это все нормально. Это менавіта ён адна дзяржава, але побач Европа. У яго ёсць немец, які нас хацеў драць, і яшчэ у яго ёсць француз. Вот у яго як бы весь это еўрапейскі свет называецца альбо немцам, альбо французам. І тое, што побач з намі, правільна побач з намі, потому што побач з дзяржавай, а не побач з намі, не з намі этнасам. Потому што з намі этнасам, это тады трэба казаць, побач з намі жывуць жыды, татары, палякі, і ён пра гэта зусім не гаворыць. Вот якраз Каліноўскі у тым часе, калі яшчэ тэрмін беларускі быў зусім чужы для Беларусі, ён якраз менавіта пачаў яго ўжываць для Беларусі не паўночна-ўсходняй часткі Беларусі, а для Беларусі як для гістарычнай Літвы. Вот это тое, што робіць Каліноўскі. Абсалютна свядома робіць. І кім ён сябе у сэрцы сваім адчуваў, мы гэтага ніколі не даведаемся. Але ён, прынамсі, спрабуе рабіць гэтую беларускую ідэнтычнасць менавіта памерам на всю краіну, а не на частку гэтай краіны.
Вот мне здаецца, што гэта таксама вельмі важна. Потым таксама я яшчэ хацела вельмі хацела. Давайте, спадарня Ірына, можа я ўжо адкажу, бо вы шмат сказалі, я боюсь просто забыцца, я пастараюся коротенько на вашу вельмі цікавую рэфлексію. Што да Кастуся Каліноўскага, яго зварот «Беларускія мужыкі» – гэта аўтарская маска. Яго задача была прыцягнуць вось гэтых цёмных беларускіх мужикоў да ўдзелу ў польскім паўстанні. Таму паглядзіце, пра якія маргінальныя рэчы ён піша, што гэтых трэба рэзаць, гэтых трэба страляць, яны ўсе нашыя ворагі. Ён піша той мовай, якая зразумелая менавіта гэтым людзям нізкага паходжання. І ён выкарыстоўвае гэтую аўтарскую маску, ён шляхціч пазбываецца сваёй шляхецкай годнасці ў інтарэсах справы, так сказаць. Тое ж самае рабіў пазней Францішак Багушевіч, но ў яго там былі яшчэ іншыя прычыны. Ён ставіць на п'едэстал мужика, таму што так трэба было. А што датычыць да вось гэтага прыгожага тэрміна презумпцыя синхроннасці. Ганс Роберт Яус, вядомы гісторык літаратуры, называў гэта крыху іначай, але па сутнасці пісаў пра тое ж самае. Тэлеалагічная канструкцыя гісторыі. Калі гісторык, і ў прыватнасці гісторык літаратуры, хоча разабрацца ў нейкім канкрэтным перыядзе, допустим, з 21 стагоддзя зірнуць у 16-е, ён павінен павярнуцца спіной да ўсяго таго перыяду, які паміж 16 і 21. Ён не мае права памятаць пра тое, а што там было ў 17, у 18, у 19, таму што пісьменнік у 16 гэтага не ведаў, і даследчык павінен пра гэта як бы забыцца. Вось тады мы адэкватна і правільна маем шанс, ва ўсякім разе, успрыняць літаратурны твор. Так што, канешне, з гэтай пазіцыі я цалкам, я таксама прытрымліваюся. А нашай мовай ўсё ж такі для Яна Чачота я лічу, што была польская мова. А што такое наша? Это таксама пра тое, кім ён там сябе лічыў, тут я з вами згодна, это цёмная вода, лепшую яе не лезьце, але нашай мовай ён лічыў польскую мову. Это у тым канкрэтным выпадку, потому што калі гаворыць наша мова, зразумела, што яны размаўлялі па-польску і пісалі па-польску. А чаму ён тады беларускія народныя песні перакладаў на польскую мову, калі толькі ў тым канкрэтным выпадку? Не, таму што перакладаў, каб все іх пачулі. Таму што па-беларуску. Можа, каб усе іх зразумелі? Мова была незразумелая. Ну, яна была неўжываная. Конечно, потому что калі беларуская мова, тое, што мы цяпер называем беларуская мова, уже ў 19 стагоддзе робіцца мовай абсалютна аднаго класу, робіцца мовай фактычна сялянскаю, то не сяляне гэтую мову ўжываюць мінімальна альбо не ўжываюць зусім, это зразумела. Але гэта ніяк як бы не адмяняе таго, што гэта яны все роўна разумеюць, што гэта іхная мова, якую яны не ведаюць, якая не матчана, якую яны не вывучылі, але тым не менш яны разумеюць, што это мова іх краіны. Хто разумее? Ян Чачот? Все філаматы. Усіх, філаматы і філамацкія кампаніі, тое, што вакол іх. Яны гэта разумеюць, і тое, што беларусамі, як мы ўжо сказалі, называць сябе не могуць, бо тэрміну такога няма ў іхным часе. Яны не збіраюцца себя называць беларусамі і не маглі, бо яны на Беларусі не нарадзіліся. Добра. Мне здаецца, што пры мінімальных карэкціроўках мы з вами прыкладна на аднолькавых пазіцыях стаім. Адзінае, што я яшчэ хацела б дадаць, што і філаматы, і іншыя польскамоўныя пісьменнікі звярталіся вельмі часта да беларускай мовы з мэтаю ушляхетніць польскую мову. Таму што яны тады ўжо разумелі, што беларуская мова ўтрымлівае ў сабе больш архаічных рысаў і больш чыстай славянскасці. Яна не засмечана галіцызмамі і іншымі ізмамі, і з гэтай мэтай яны звярталіся да беларускай. Мы не ведаем, з якой мэтай, таксама да іх гэта як бы не можам сказаць, што іх дакладна гэтая мова, але мы ведаем, што таксама мы ведаем па тэксце, што як палякі ўспрымалі іх польскую мову. Яна не была польскую мову, яна была ліцінскую польскую мовою. І яны гаварылі не польскую мову, а ліцінскую польскую мову. Гэта таксама як сучасныя беларусы гавораць беларускую расейскую мовою, а не расейскую мовою. Я маю на ўвазе
расійскамоўную беларускую большасць, якія глыбока перакананыя, што яны гавораць вельмі добра па-расейску, насамрэч яны гавораць беларускім варыянтам, сучасным беларускім варыянтам расійскай мовы. Можна параўнаць. Это дакладна, это вельмі падобна на тое, як гаварылі па-польску все нашыя у тым часе. І яны таксама гэта разумелі. І гэта, ладно, сапраўды тут як бы, адзінае, што мне здаецца вельмі важным, это тое, што мы не можам казаць, што яны там адчувалі сябе палякамі, і што гэта нешта значыць. Это нічога не значыць. Міцкевіч адназначна назваў сябе палякам, і я ў наступны раз буду цытаваць гэты фрагмент. Так, але ён назваў сябе палякам зноў-такі, калі ён быў у Парыжы. Добра. Зноў-такі і Манюшка называў сябе палякам, а тым не менш, калі якраз Манюшка, вельмі добры прыклад на гэту тэму. Калі это у ліставаннях Кіркора, у ліставанні, калі гаворка ідзе пра Манюшку, калі тэрміна беларускі няма, тэрмін літоўскі ў той час уже не ўжываецца практычна. Тэрмін польскі, калі не хочацца ўжывацца, калі хочуць ужываць нейкі тэрмін, яны гавораць наш Манюшка там у Варшаве, там штосьці такое робіць. Што потым у нас выліваецца ў загляне сонца ў нашого аконца, у нашу ніву, нашу долю, і это іншыя всялякія нашыя штукі, якія дзесьці ўжо ў канцы 19 стагоддзя выкрышталізаваліся як наш, гэта як шыфр для такая, хутчэй менавіта такі шыфр-код для слова, якім гэта называецца, для слова, тое, што мы цяпер называем беларускае, яны разумелі, што гэта не ёсць ніякое вызначэнне, як яны самі разумелі, як яны ідэнтыфікавалі адзін аднаго. Спадарня Ірына, калі дазволіце, я адразу, паколькі ўжо менавіта на гэтую тэму дыскусія, верш Адама Міцкевіча 1822 года, яго яшчэ не выслалі. Верш прысвечаны яго любімаму настаўніку, прафесару Яахіму Лелевелю. Ёсць такія радкі. А так, где się odwrócisz, z każdej wydasz stopy, żeś znadniemna, żeś Polak, mieszkaniec Europy. Значит, дакладна Міцкевіч піша тут не пра Іахіма Лелевеля, бо той нарадзіўся ў Варшаве. Калі вось гэтая траістая ідэнтыфікацыя знаднемна, Полак, мешканец Европы, гэта пра яго, гэта пра Міцкевіча. Конечно, потому что знаднёмна не мела вызначэння тады. Але Полак. Это тое самае, што я па ўраджэнню ліцвін, а по нацыянальнасці паляк. Это тое самае. Де-факто ён называе сябе палякам. Але палякам не ў нашым разуменні. Гэта ўжо зноў-такі паляк, потому што ён безумоўна з гістарычнай Рэчы Паспалітай, таму ён паляк, але ён знаднёмна, то есть ён не паляк. Якраз такі гаворыць паляк, чым, скажем, Генрых Сенкевіч. Просто што бачыце, там калі Эліза Ажэшка не пісала па-беларуску, але была такіх самых паглядаў, як Францішак Багушевіч, які пісаў па-беларуску. І тады мы Францішка Багушевіча мы ўлучаем у беларускую літаратуру, Элізу Ажэшку, якая піша на беларускім матэрыяле, мы не ўлучаем у беларускую літаратуру. Была тых жа паглядаў, што і Францішак. Вельмі, зноў-такі ёсць пра гэта сведчанні, ёсць і вершы ёй па-беларуску прысвячалі, а не па-польску. Тыя, хто пісаў па-беларуску. То есть зноў-такі яна дзесьці была у такіх самых настроях. Просто што яна не бралася пісаць па-беларуску. Ёй гэта было альбо цяжка, альбо нецікава, альбо яшчэ што-небудзь. Просто што тут задача вельмі ясна фармуляваць для сябе, што беларуская літаратура гэта не ідэнтычна з беларускамоўнай літаратурай. Беларуская літаратура это літаратура пісаная тымі, каго ў прэзумпцыі сінхроннасці мы цяпер можам уважаць за беларусаў. Беларусаў не этнічных, але беларусаў, якія былі народжаны в гэтай краіне, былі патрыётамі гэтай краіны, нават калі яны былі знаднёмна палякамі і еўрапейцамі, калі яны былі случакамі, палешукамі, палякамі і ліцвінамі, это все нормально, это наша такая доля, это у нас цалкам нормально, і няма у нас ніякіх, няма праблем у нас з тым, што нашыя все
писали на самых розных мовах. Ну, молодцы. Я лічу, што яны не былі беларусамі, але літаратура была беларускай. А як гэтае пытанне вырашаецца для іншых народаў, якія не мелі нацыянальных дзяржаваў, а потым, мабыць, стварылі іх, альбо нават не стварылі? А якое гэтае пытанне? Пытанне, што лічыць напрыклад, іхняй як- літаратурай? Як чэхі, напрыклад, вызначаюць старажытную чэшскую літаратуру часоў, калі ўжо не было чэшскай мовы, так? Калі чэхі пісалі па-нямецку, яны іх уважаюць за чэхаў. Вельмі па-рознаму, Алексей, гэтае пытанне вырашаецца. Калі гаварыць пра лацінамоўную спадчыну, то, напрыклад, у немцаў ёсць асобная гісторыя нямецкай літаратуры, і там будзе толькі нямецкамоўная літаратура, і асобна у іх ідуць нойлатайніша літаратур, значыць, гэта лацінамоўная літаратура рэнесансу, барока. У нас гэтую частку пісьменства інтэгравалі ў гісторыю беларускай літаратуры. Вот згаданыя спадарні Ірынай чэхі, палякі, канешне, славакі, так сказаць, такія вестэрнізаваныя славяне таксама інтэгравалі гэтую частку пісьменства. А калі мы возьмем, напрыклад, лужыцкіх сербаў, вот такі славянскі народ без дзяржаўнасці, я здзівілася. Там одного народа 60 тысяч, другого там, не ведаю, може 50 тысяч. И самое дзівоснае, что у іх ёсць два буйныя лацінамоўныя паэты, гуманісты, уявіце сабе. Каспар Пойкер як бы родом з верхняй Лужыцы, і Йоаннес Бокатіус родом з ніжняй Лужыцы. І я ўзялася за вывучэнне гісторыі сербалужыцкай літаратуры ў спадзяванні, што яны будуць проста праслаўляць і адны, і другія сваіх, так сказать, гуманістаў. Цішыня поўная. Ім это не цікава, таму што ў іх няма сваёй дзяржаўнасці. Всё. А 3 мільёны літоўцаў будуць біцца ў кроў за Яна Радвана. І ў савецкія часы яны гэта рабілі, і ў той самай гісторыі сусветнай літаратуры прапісана, што Йонас Радванус – гэта літоўскі паэт, які напісаў Радзівіліяду, прысвечаную Нікаласу Радвіласу Рудасісу. Разумееце? У чым справа? Тут дзяржаўны, вот момант дзяржаўнасці вельмі важны. Калі ёсць свая дзяржава, ёсць патрэба акцэптаваць шматмоўную літаратуру. А калі вось гэтая сітуацыя, пра якую я на пачатку гаварыла, рэгрэсіўнай лакальнасці, наадварот, мы ўсё будзем адкідаць і будзем трымацца за сваё вот, на народнай мове напісана. Ну а калі браць больш сучасную сербо-лужыцкую літаратуру, той самы Юрый Брызан, напрыклад, ён пісаў і па-лужыцкую, і па-нямецкую, і лічыўся ва ўсходняй Германіі нямецкім і лужыцкім пісьменнікам, так? Да, з сучаснай літаратурай тут трошку іншая будзе сітуацыя. Канешне, яны акцэптуюць нямецкамоўнае пісьменства, бо калі ўжо гэта яны не будуць акцэптаваць, чым яны застаюцца. Але гэта ўжо канкрэтна іх сітуацыя, і тут трэба асобна пра гэта гаварыць. Ну, я еще, конечно, хотела сказать про матчыну мову и мову перакладу Библии. Но это зусім ніяк уже ніяк не может быть принято. Перакласці Библию на матчыну мову, это такое паўстало только, видать, у 20 стагоддзі. Да и то и перакладали мову не на матчыну мову, а знаўцы Бібліі перакладали на мову тых, у каго матчына мова была такая, якая сама не перакладала Біблію на сваю мову. Про что вы говорите конкретно? Ну вот у вас было такое меркаванне, что Сымон Будны, вот як бы ён перакладаў Біблію, перакладаў, вот калі вот выбор мовы, і выбор мовы будзе матчыны. Выбор мовы не будзе матчыны. А тут як бы з Бібліяй нічога падобнага не адбываецца. Приклад, калі ласка. Мартин Лютер пераклаў Біблію на нямецкую мову. Зноў-такі не на матчыну мову. Мартин Лютер... Нямецкая не была яго роднай мовай? Глядзіце, Мартин Лютер – это зусім іншая гісторыя. Да Мартина Лютера было уже вельмі много перакладаў на нямецкую мову.
на верхненямецкую, на ніжненямецкую, на розныя дыялекты. Окей, я не про это кажу. Я кажу, что Мартин Лютер перакладаў Біблію. Пачакайце, Мартин Лютер пераклаў Біблію, усталяваўшы фактычна моўна-літаратурны канон. Мартин Лютер пераклаў не наводную мову, на якой дакладна вот хто-небудзь гаварыў. Ён зрабіў нямецкую мову. Нямецкая мова, от, па сутнасці, сталася мовою Мартина Лютера, Бібліі Мартина Лютера. Правильно, але зрабіў не французскую мову і ніякую іншую, а сваю. У яго это была у Буднага зусім не было гэтай задачы. Там зноў-такі гэта былі задачы Мікалая Радзівіла Чорнага, які мяняў стаўленне да мовы. Вот паглядзіце, што адбываецца з Мікалаем Радзівілам Чорным. Не забывайце, што Біблію ён перакладаў ужо пад патранатам Кішкаў, а не Радзівіл. Але вот вы говорите, что замоўца хацеў по-беларуску, ён пісаў по-беларуску. Што хацеў замоўца, ён хацеў по-рознаму. У Мікалая Радзівіла Чорнага былі нацыятворчыя ідэі. І ён штосьці, вот ён дзеля гэтага і рэфармацыю прымаў, таксама не таму, каб проста пагуляцца, а на ягонае ўяўленне, як бы, дзве астатнія хрысціянскія канфесіі не былі нацыявызначальнымі. Ён хацеў нацыявызначальную канфесію, ён спадзяваўся, што рэфарматарства якраз стане для Беларусі вот чымсьці такім адметным для Вялікага княства, што будзе вельмі выразна адрозніваць яго ад кароны польскай. І трымаўся гэтага вельмі моцна. У яго канцэпцыі былі хутчэй такія. І вот што ён зрабіў, калі ён заказаў пераклад Бібліі, задача ягоная была это зрабіць менавіта рэфарматарскі пераклад Бібліі, ён зрабіў яе па-польску. І атрымалася, як у нас потым казалі, ні богу свечка, ні чорту качарга, потому што палякі яе не прынялі, потому што она была кальвінская, і мова там была дзіўная, а беларусам она нікуды не пайшла, тому што она была па-польску. Але Мікалай Радзівіл Чорны рабіў яе не для Польшчы, а рабіў якраз для таго, што мы цяпер у прэзумпцыі сінхроннасці называем Беларусю. Але тым не менш ён зрабіў так, як ён зрабіў. І тое, што яны рабілі, што Сымон Будны рабіў спачатку па-беларуску, потым па-польску, это была кан'юнктура, безумоўна, таго часу. І яму была кан'юнктура, мы не ведаем, магчыма, яму моцна хацелася па-беларуску, і ён зрабіў катэхізіс па-беларуску, а тады ён пабачыў, што кан'юнктура не ідзе, і што прымецца хутчэй па-польску, і зрабіў пераклад на польскую мову. То есть вот это ніяк не звязанае з ягонымі некімі вот гэтымі нацыянальнымі самавызначэннямі. Это было, у Сымона Буднага это была ввогуле кан'юнктурная рэч. Сымон Будны быў таксама грамадзянінам Европы, да яго ён камунікаваў з усёй Европаю, да яго, бачыце, гэта і ў Лоск прыязджалі з Ангельшчыны, і цэнтрам свету было тое месца, дзе знаходзіўся Сымон Будны ў дадзены момант. Вот, што, конечно, у яго моўнага беларускага патрыятызму не было ніякага. Але это не значит, я про гэта гаварыла, спадарыня Ірына. Нет, а вы говорили, что ён вызначаў себе полякам. Я з гэтым абсолютно не згодна. Я такое сказала. Я сказала, что мяркуючы з таго, што ён Біблію на польскую мову пераклаў, ён быў палякам. Нічога з гэтага меркаваць. Не фальсіфікуйце таго, што я казала. Нічога нельга меркаваць з таго, што ён пераклаў Біблію на польскую мову. Это абсолютно не значит, что это того, что он переклал Библию. Да. Это абсолютно не значит, что он был поляком. Ніяк, ноль. Просто вот зеро. Вот. Конъюнктура есть конъюнктура. Якби питання веровизнання з питаннями веровизнання. Вот. И это, конечно, мне здаецца, таксама гэта вельмі важна нам разумець, што тое, што мы не ведаем, як яны сябе вызначалі, а калі мы ведаем тэрмін, якім яны сябе называлі, гэты тэрмін не супадае з нашым цяперашнім разуменнем. Дачыненне да Сымона Буднага я ні пра якія самавызначэнні не гавару. Тое, што ён пераклаў на польскую мову, ніяк не значыць тое, што ён думаў, што ён паляк. Ніяк этого не значыць. Просто я говорила, что польская мова была яго роднай мовай. І ў гэтым сэнсе ён паляк. Так, калі родная мова беларуская, то я беларуска. Не, калі бы яго была родная мова беларуская, это не значит, што ён бы перакладаў Біблію на беларускую мову, калі б не было кан'юнктуры, калі б не было спажыўца. У нас цяперашнія вельмі моцныя беларускамоўныя беларусы
калі ёсць кан'юнктура, штосьці важнае перакладаюць на тую мову, на якую ім замовілі. Відаеце, я як вучоны ніколі не разважаю ў такіх катэгорыях. Калі б ён быў, то ён бы нешта зрабіў. Я ведаю, што Сымон Будны пераклаў Біблію на польскую. Это не значит, што ён так хацеў, што гэта быў ягоны вот такі душэўны сардэчны выбар. Это не значит. Яму Это не значит. замовілі. Менавіта. Ну, Ему замовілі, то есть вы ўжылі тэрмін матчына мова, там нічога пра матчыну мову не гаворыцца, тым, што ён пераклаў на польскую. не гаворыцца. Ладно, спадарня Ірына. Да. Добра. Мне яшчэ адна заўвага наконт контрправаслаўя, конечно. Мне гэта зусім як бы я вот нічым з вами нічым не спрачаюся, я просто хочу сказаць, што у нас дагэтуль, на жаль, вельмі неправільна ўжываецца тэрмін праваслаўя, ўжываецца зноў-такі з прэзумпцыяй сінхроннасці выключна і анахраністычна. Тэрмін праваслаўя да пасля уніі не паўстае, у Беларусі няма праваслаўя да пасля уніі. У нас ёсць царква закону рымскага, царква закону грэцкага, так як это прапісана ў Магдэбургскім праве. Царква закону рымскага, безумоўна, на польскі лад заве сябе і каталіцкай, і рымакаталіцкай, всялякай іншай. Царква закону грэцкага сябе так не называе. Яна спачатку называлася царква веры грэцкай, потым царква закону грэцкага. Гэта таксама свая гісторыя. І потым, калі царква закону грэцкага падпісала унію, от тыя, хто не прыняў унію, пачалі шукаць, як сябе называць. І вот тады пачаўся пошук, і якраз это Мілета Сматрыцкага. Ён там і туды і так і сяк сябе называе, пакуль вот не пачынае просто вот уже на маскоўскі лад называць сябе праваслаўным. Вялікі дзякуй, я пра праваслаўе нічога не гаварыла. Да, но это про контрправаслаўе. Контрправаслаўе, што вы казалі некалькі разоў, што як бы вот вяртанне ў праваслаўе, свая праваслаўная, іх не было сваёй праваслаўнай веры. Свая праваслаўная вера пачалася пасля уніі. Да уніі не было ніякай праваслаўнай веры. Я праблему ісціннага праваслаўя не закранала. Нет, не ісціна, гэта тэрміналагічна. Жанна, я абсолютно это абсолютно нічога не маю на увазе. Это просто тэрміналагічна. Это просто, на мою думку, некорректно уживать тэрмін праваслаўя да беларускай царквы усходняга абраду до 17 стагоддзя. Я его не уживала, я говорила только про контрправаслаўе, причем у литературы. А казаць, што не было контррэфармацыі, як не было? Як во всей Европе было. Контррэфармацыя в масштабах не, але мы заўсёды гаворым, што Беларусь вельмі выйграла і ад рэфармацыі, і ад контррэфармацыі. Контррэфармацыя дала нам езуітаў і віленскі езуіцкі калегіум, які стаўся акадэміяй, а потым універсітэтам. Контррэфармацыя дала нам эту сістэму калегіумаў. Яна была у нас контррэфармацыя ў Беларусі была пераважна адукацыйнай з'явай. Ва ўсіх перапетыях мы рабіліся разумнейшымі. Нам гэта мы вельмі выйгралі, таму мне здаецца, што не трэба змагацца з тэрмінам контррэфармацыі. Ясна, што ў нас не было змагання з пратэстантамі, як у Европе. Альтэрнатыўны тэрмін. Контррэфармацыя плюс контрправаслаўе. Контрправаслаўе это штосьці ўжо зусім такі наватвор. А контррэфармацыя это все ж таки это найперш езуіты ў Беларусі. Зусім ужо я такога аргумента не разумею. Да. Можна яшчэ, конечно, вялікую дыскусію распачаць на гэту тэму. Можна ўжываць, я думаю, што я не супраць гэтага новатвору. Просто што гэта можна для пачатку пазнаёміцца з даследчыцкімі працамі таго, хто гэты тэрмін ужывае. Я разумею, што маецца на ўвазе. Я разумею, мы таксама займаемся рэлігійнай палемікай 17 стагоддзя, канца 17 стагоддзя, там таксама хто з кім спрачаўся вельмі добра ведаем, але найперш это, конечно, былі каталіцка-пратэстанцкія спрэчкі. Найперш. То есть это зноў-такі была рэфармацыя, контррэфармацыя. У Вялікім княстве літоўскім контррэфармацыя прыйшла тады ж, калі в Европу, толькі што в адрозненне ад Европы у нас, бачыце, былі не рэлігійныя войны, а рэлігійныя дыспуты. Не, я не пагаджуся з тым, што это каталіцка-пратэстанцкія былі. Я лічу, што ўсё пачалося з трактата Пятра Скаргі о ядносці касцёла Божага. Да, і гэта ў тым ліку, які адразу праваслаўныя пачалі адзін за адным выступаць. І вот это быў пачатак контрправаслаўя ў нашай пісьмовай культуры. Я толькі пра літаратуру.
Падалі. Добре, ну, Я ж не добре, гісторик. так, от, я про то і кажу про термінологію. У нас тоді ще православ'я не було. У нас була церква закону грецького. Окей. Вот. Я вот только переведу, что терминологично это залишне рано. Вот уже в 17 стагодзе вы можете казаць про контрправославие, а у 16 не. У канцы 16-го, перыяд У брэсцкай 16 яшчэ не. Этот термин, я не памятаю докладно дату, но это уже 600-е годы, это уже 17 стагодзе, калі термин православие приходит у Беларусь з Мелетам Смотрицким. Такі сам, вот мы минулый раз вы его так само згадывали, Трэнас, ён таксама быў то уніятам, то праваслаўным, то уніятам, то праваслаўным, памёр уніятам. Ну, вот ён... Тэрміналогію ўжо сучасныя вучоныя прыдумляюць. Ясна, што не было, не дастасоўвалася паняцце праваслаўе да... Ну, это важно. Конечно, Это важно. Потому что православие, як бы гэты тэрмін быў зноў-такі, это быў маскоўскі тэрмін вельмі выразны. Ён у Вялікім княстве не ўжываўся, і як бы таксама была вот гэтая, все ж таки было разуменне того, что гэта не наш тэрмін. А потым у пошуку нашага, як сябе называць, прынялі все ж таки маскоўскі тэрмін. Дзякуй вялікі вам за... Дзякуй вялікі вам, уже бачыце, мы так доўга гаворым. Дзякуй вялікі вам, потому что это все вельмі цікава і вельмі карысна, і асабліва вось карысна тым, што мы сапраўды шукаем, дзе наш канон, што ёсць, што мы будзем называць, што мы не будзем называць беларуская літаратура, вот, і на якіх падставах. Это, мне здаецца, это просто вот адна з самых важных наших задач. Згодна. Так што дзякуй вялікі. Сустракаемся праз тыдзень. Так, дзякую. І ўсім усяго найлепшага. Да пабачэння. Всего доброго.